Вітаю, вітаю. Зараз будемо починати. Так, добра. Я тут мне раптоўна з працы напісалі. Буду разбірацца пазней, і гэта не вельмі важна зараз. Добры дзень. Вітаю усіх. Я спадзяюся, у вас усё добра. У нас сёння Divinity Original Sin 2, і гэта гульня, за якую галасуеце вы, і дзякую вялікі, што працягваеце ўсе галасаваць. Увогуле, неважна, не абавязкова за гэтую гульню, не за гэтую, за любую гульню. Я вельмі ўдзячны ўсім. Я вельмі шчаслівы, што гэта самае галасаванне карыстаецца папулярнасцю, і у нас часта даволі пераможца гэта Divinity Original Sin 2 апошнім часам. І як я і абяцаў, у нас будзе серыя стрымоў па ёй, таму што гульні, якія я бачу, калі бачу вялікую увагу да нейкай гульні, мае сэнс мне ў яе пагуляць. Асабіста, калі мы можам, напрыклад, скончыць, калі яна там сюжэтная нейкая завершаная, альбо калі яна даволі доўгая, мы можам цэлую серыю па ёй зрабіць, то бок калі яна шмат галасуецца за яе, можна бы і пагуляць і зладзіць серыю. Вось, Divinity Original Sin 2 якраз таки такая, таму з наступнага тыдня мы пачынаем серыю стрымоў па ёй. Будзе серыя стрымоў на 2 тыдні, то бок я буду гуляць 6 стрымоў па ёй яшчэ будзе дадатковых. Гэта як падтрымаць як бы гульню. Вось, гэта такі план. Пасля гэтага я пагляджу, у мяне бясконца змяняюцца планы пасля гэтага. Гэта адзінае, што я дакладна ведаю, вам скажу. Вось, гэта вось бліжэйшыя 2 тыдні, а там як бліжэй будзе да канца гэтых 2 тыдняў, я можа ўжо прыдумаю і вырашу для сябе штосьці, таму што ў мяне кожны раз змяняецца ідэя. Кожны дзень, абсалютна кожны дзень у мяне змяняецца тое, што я жадаю, і пакуль гэта не вызначана, яно проста выпадзе нешта пад канец. Добранька, а у нас по сюжете нагадываю, для тых, хто не памятае, што было на папярэдніх стрымах, альбо не ведае ўвогуле, мы ідзем до конца першага акту. Зараз мы знаходзімся ў лагеры, мы там толькі-толькі выбраліся з лагера паўстанцаў, гэта па сутнасці людзі, якія спрабуюць ратаваць людзей з гэтай выспы, з турмы, гэта выспа турма. І іх лідар знік, лідар шукаў, як пазбавіцца ад крычачых, нешта такое, по-моему. Не памятаю дакладна, неяк так іх клічуць. Істоты, якія забіваюць гукам, яны проста крычаць адразу імгненна любога забіваюць. Ён пайшоў шукаць зброю супраці гэтых пачвар, але не сам дзесьці знік. І усім паўстанцам патрэбна яго дапамога. Вось, яны як бы не настолькі прямо арганізаваныя добра. Яны яго шукаюць і хацелі бы, каб ён вярнуўся, бо без яго і без зброі ўсё роўна яны выбрацца з выспы самі не могуць. І тут мы з'яўляемся якія прапануюць: давай-ка мы выратуем вашага лідара, і такім чынам усе выйграюць. Мы зможам выбрацца з выспы і прарвацца скрозь гэтых крычачых. Вось. Такі прыкладны план, так што мы пойдзем сёння спачатку, будзем аглядаць апошнюю частку выспы, будзем шукаць, дзе там іх лідар знік. Я прыкладна памятаю, дзе, але яшчэ ёсць месцы, куды зайсці, і пасля гэтага пойдзем у канец акта, паспрабуем выбрацца. Калі паспеем, што паспеем, то паспеем. Так, добренька. Загружаюся. Ага. Я забыўся адзін момант, так. Што я ўжо ў бойцы. Так, добра. Мы зараз знаходзімся ў нейкім сховішчы, магчыма, гэта тое самае сховішча, у якім і знаходзіцца зброя і лідар паўстанцаў. Вось там мы. Па лабірынту хадзілі, вось ён. Нешта выпаў у мяне лабірынт з галавы, і вось зараз я разумею, што вось ён. Мы кудысьці залезлі ў нейкую пячору, і вось, калі ласка, мы тут. Зараз трэба адбівацца ад ворагаў, якія абараняюць гэтыя, не ведаю, сховішча, схрон нейкі. І гэта, па сутнасці, адзін і той жа персанаж, вось гэтыя усе нашыя ворагі, гэта адзін і той жа персанаж. Мы спрабуем з ім разабрацца, яго выбіць адсюль. Так. Альбо сканцэнтравацца аднаго вынесці.
У нас, па сутнасці, думаю, ёсць небачная лесвіца. Па ёй можна будзе прабегчы, калі пажадаем. Гэта бліжняга бою вораг. Давайте тады просто выносіць аднаго нейкага. Вось гэтага, напрыклад. Давай, калі ласка, Іфан. Будем настрэльваць аднаму і таму же. Ау. Рыкашэтам сваім кідаюцца. Гэта, па сутнасці, больш ілюзіі. Мы не змагаемся з кімсьці прям бачным, рэальным. Давайте, можа, рыўком. Это, па сутнасці, просто каб хутчэй да яго дабрацца, не выкарыстоўваючы два пункта іншыя. Яшчэ я так буду. Узмацненне. Ладно. Ой, ён яшчэ тэлепартавацца ўмее. Цудоўна. Давайте тады на нашага персонажа. У нас, нагадваю, у нас Фейн сам па сабе шкелет ужо. Паскарэнне. Першае. Давайте тут дырку на то. Не на сябе яшчэ траплю. Броню. Няхай усім будзе рэгенеравацца кожны ход. І гэтага мы можам... З-за таго, што яны шкелеты, нам сэнсу няма штосьці гэткага рабіць. Давайте просто будем настрэльваць. Яны маюць аднолькавую броню усе. Можна паспрабаваць выбіць броню? Па ідэе. Давайте сканцэнтруемся на адным. Просто адзін будзе. Поўнасцю усе атакі. Мы такім чынам яго хутчэй заб'ем. Так. Ты, калі ласка, магічную броню на ўсіх. Далей. Мы кінем паскарэнне. І кінем натхненне. І дадзім рэгенерацыю ёй жа на ўсялякі выпадак. Бо ёй ужо дасталося трохі. Але я не ждаю, каб наш лекар помер. Это было бы непрыемна. Так, хто гэта у нас там ходзіць? Бачыце? У небачнасці сваёй прыйшоў. Так. Ён паспрабаваў нам ахалодзіць нас, але ні халера яго не атрымалася, таму што ў нас броня магічная ёсць. Так, тады. Працягваем настрэльваць гэтым ужо. Амаль гатовы. Лось дастаецца даволі шмат. Ладно. Кинем шчыт. Ёсць. -1. Працягваем канцэнтравацца па адной цэлі. То бок, сутнасць якая логіка? Вораг, калі ў яго нават адзін здароўе, гэта вельмі простая логіка для большасці гуляні, якія вы гуляеце, але яна вельмі эфектыўная. Калі ворага ёсць нават адно здароўе, гэта ўсё роўна тое ж самае, што ў яго 100 здароўя. Ну, по 100% здароўя, так? То бок поўнае. Тады, з-за таго, што ён прадстаўляе такую ж пагрозу ў абодвух выпадках, варта дабіваць як мага хутчэй тых, хто проста меншага здароўя. Пачынаць з тых, у каго менш здароўя, нават максімальны запас, каго забіць хутчэй і прасцей. І канцэнтравацца заўсёды канцэнтравацца на кімсьці адным, каб выбіваць гэтае пашкоджанне. Акрамя выпадкаў, калі гэтая схема разбіваецца, ну, геймдызайнеры таксама не ідыёты, яны ведаюць пра гэта, і яны вам разбіваюць гэтую руціну, вось, тым, што дадаюць дадатковыя умовы на поле боя. Напрыклад, патрэбна выратаваць кагосьці. І тады вы атакуеце не таго, хто, напрыклад, самы там з нізкім здароўем, і каго прасцей забіць, а таго, хто больш пагрозы пагражае там таму, каго вы ратуеце, напрыклад. Вось такое. Давайте на Лойс замест гэтага накладзем каменную броню. З-за таго, што наш... І зараз я парушу уже свае же словы, таму што нашаму яшчару далёка ісці. У яго пунктаў дзеяння не хопіць, няхай ён пойдзе туды наперад ад усіх. Астатніх мы сканцэнтруем на вось гэтым ворагу вось тут. Дарэчы, можна будзе і дапамагчы гэтаму ворагу трапіць у толпу сваіх жа сяброў і там фаербол кінуць яго. Так. Ну, ён же андед, правильно? Ён же так і адзначаны. Ну, ён выглядае як андед.
Так. Сопротивление есть? Отрутит 200%. Ну да, так, бескорыстно, абсолютно бессенсовно. Допоможем ворогу трапити до своїх сябров, так? Так. Ну, давайте, выбору особисто нема. Давайте я кину фаербол, не глядячи на то, що гэта одна цель. Але просто пункты кудысьці выкарыстаць хочется. Так, броню магічную мы яму знялі. Цудоўна. Зараз мы можем пачаць. Ён у нас узмацнёны, так? Працягваем магічнымі атакамі яго прабіваць. Пам-пам-пам. Асляпленне. Ён зараз не можа нічога зрабіць, таму што літаральна яго асляпілі. І маланка. Цудоўна. Забыўся трошки, што маланка робіць, калі статус шока. Не калі ён ужо ў стане, а калі просто трошки шакаваны. Так, што ты ў нас даеш? Шакаваны. Менш пунктаў дзеяння, менш восстанавливаецца пунктаў дзеяння. Горш ухіляецца. І ўсё, ну астатнія там рэзісты змяняюцца, як звычайна. Ладно. Тут пытанне. Яны... Мне прабіваць яшчэ 109 фізічнай брані яму. Гэта даволі доўга. Але ў мяне ёсць і магічная атака там. Давайте... А ў гэтага ўвогуле ніводную броню яшчэ не разбівалі. Вось так пойдем. Фізічнымі атакамі будзем прабіваць вось гэтага чела іншага. Больш сэнсу, мне падаецца. Так, лось дастаецца зноў. Ау. Можа, калі ласка, лось не атакаваць, мы можам перашкодзіць, давайте наш рыцар, як ён, чырвоны прынц. Няхай ён будзе дапамагаць тут. Кончым ход. Прыстаў левітацыю, тады яго, хутчэй за ўсё, зямля не будзе вельмі кранаць эфекты. Але ён ужо гарыць, таму... Так, паверхні не маюць на яго эфекта. Але выбач, мужик, табе прыйдзецца ўсё роўна... Працягваем яго атакаваць просто посохамі сваімі. Яны яму ідуць пад броню. Лоис, у цябе ёсць? Давайте ледяной атакай. Галоўна не зачапіць сваіх. Вось так. Ён амаль... Блін, амаль яго перамог. Не атрымалася трохі. Трохі не дабіў. Я спадзяваўся, што атрымаецца. Вітаю, Чпатэйта. Дарэчы, так, вітаю ўсіх... Вітаю, віншую ўсіх з Хэллоуінам. Маеш рацыю. Так, ёсць. Тут лесвіца была? Будзем ведаць. Важная інфармацыя. Я магу да яго Не, дабрацца пакуль ніяк. Давайте кідацца. Я просто не дабягу. Нейкая бессэнсоўная лута атрымліваецца, я просто за ім бегаць буду зараз. Ну нічога, затое атака па магчымасці будзе. Калі я спрабую збегчы. Так. Амаль гатова. Нашаму галоўнаму персонажу. Той... Ён усё яшчэ не помер? А чаму я яго не бачу? Давайте просто атаку проведем. Готово. Минус 1 ворог. И далее накладываем на себе все бафы звычайные. Перенакладываем их. Ёсть. Выбор у мяне невялікі, альбо полностью накіраваць сваіх магаў на вось таго лучніка. Што не вельмі зручна, таму што зараз нам сцяна перашкаджае. Давайте замест гэтага... Замест гэтага мы будзем працягваць атакаваць вось гэтага персонажа. Паспрабуем прабіцца. У яго яшчэ шмат магічнай брані, але я просто сканцэнтрую атаку і хутчэй будзе ўсё роўна. Тым больш, што пунктаў дзеяння не той, каб шмат засталося. Паспрабаваў астудзіць маіх персонажаў, не атрымалася. Я магу яго... Давайте с поверхни возьмем. Оп. Водные стрелы.
Стрэлу зараз адначасовы фізічны, дадатковы магічны яшчэ эфект атрымалі. І натхненне, раз уж такая справа. Атака па магчымасці, трохі прабілі. Я магу апракінуць лучніка нарэшце. На-ка, трымай. Усё. Ён будзе там ляжаць. Пам-пам-пам. Працягваем яму настрэльваць. У нас, на жаль, скончыліся ўсе заклёны. Цудоўна. Ёсць. Нават і не бачым яго там. Вось так падыдзем. Ёсць. Так і трапіць магу. Так. І... Вось так. Вітаю, Пурбай. Вітаночки. О, божухна. А чаму так шмат? Гэта рэальны, атрымліваецца. Ён бы так не панікаваў і не ствараў бы яшчэ клонаў сваіх. Трэба сканцэнтравацца. Вось гэты персанаж, гэта наша цель. Раз. Крытом амаль вынеслі. Цудоўна. Гэта і ёсць перамога. Мы маглі бы працягваць біць клонаў і атрымліваць сабе досвід, дарэчы. Ну, такая магчымасць. Альбо, можа, мне далі досвід адразу за ўсіх. Падаюся, што за ўсіх мне і далі. Так. Цудоўна, давайте. У нас яшчэ і ўзровень мы атрымалі за гэта. Так, магічны лук. Давайте дадзім яго Ифану. Заклён супернова забяром сабе. Ёсць яшчэ пярсцёнак. Пярсцёнак на інтэлект і канстытуцыю. Вядома, мы забярэм гэта сабе. Set cursed. Ага, з праклёнам. Не. Просто падбярэм. Калі вы выбіраеце пярсцёнак, вы адчуваеце холодны цёмны боль, які праходзіць скрозь вашыя косткі рукі. Ваш розум чэшацца. Вы не чуеце, але адчуваеце шэпт, які трапляе вам у ваше месца, дзе павінна быць вуха. Нагадваем, шкілет. Яно кажа вам апрануць гэты пярсцёнак. Ладно, пачакаю. Шлем на аэратургію патрабуе фінес. Давайте... Ну, аэратургія у нас ёсць у Лоіс, перададзім ёй. Я магу ідэнтыфікаваць гэты амулет? Так, ідэнтыфікавалі фінес і тэлекінез. Фінес гэта патрэбна для нашага Ифана. Ифан няхай атрымае. Так. І цесак гэты. Давайте яго аддадзім пакуль чырвонаму прынцу, і потым разбяромся. Хопіць там бегаць. Упакойся. Серлора, упакойся. Кніжачка. Так, супернова мне і патрэбна, гэта цудоўная рэч. Але яна неяк... Яна ж выбухае... Ага. Усё навокал выбухае. Ну, як бы не блага, але справа ў тым, што ў нас зараз асноўная тактыка, гэта якраз такі, скажем так, трымацца разам. Таму што я накладваю на сябе... Моя асноўная моц, гэта ў тым, што я накладваю на сябе заклёны па плошчы, якія рэгенеруюць мне магічную браню і фізічную браню. Я іх накладваю ў пачатку бойкі, таму атрымліваецца, вось гэтая выбухоўка, яна толькі на крайні выпадак. Нейкі вельмі незвычайны, то бок нешта пайшло не так, хутчэй за ўсё. Так, пярсцёнак я не вельмі жадаю апрануць, але, блин, так цікава. Так, для нашага чырвонага прынца. Што ты ў нас? Цесак гэта лепей? Ён лепей, ён дакладна лепей. На жаль, ён аслабіць некаторыя эфекты, але базавая атака ў яго значна мацней. Яшчэ статус шока накладвае на цель. Мы дакладна апранем. Ёсць. На жаль... Нашыйнікі гэтыя свае мы ні з каго не паздымалі, таму застаецца як ёсць. Шлем Лоіс. На жаль, у яе няма фінес. Давайте, можа быць, спецыяльна для гэтага і фінес падымем адзін. Таму што гэта файны шлем. Адзін фінес сюды і яшчэ ў інтэлект. Лоіс, калі ласка, апрані.
ёсць. У яе будзе лепей шлем, і такім чынам яна будзе мець больш абароны. У яе броня і фізічная магічная падымецца, плюс аэратургія, што нашы ўсе заклёны на лячэнне паветра, вось гэта ўсё. А, не, пачакайце, аэратургія гэта якраз такі маланка, асляпленне і хуткасць. Не настолькі круто, калі бы гэта была як яна? Гідрасафіст, вось тады бы 100% прям яе. Як мне хочется ўсё распісаць па торбачкам. Можам заняцца гэтым, але давай пакуль прытрымаем гэтую думку. Так. Гэта... Не, гэта дакладна слабей лук, я маю на ўвазе. У яго ёсць плюс свой. Ён не запаволівае... Не-не-не, мы возьмем арбалет пакінем. Таму што... патрабуе столькі ж пунктаў дзеяння для стральбы, так? Ну, у нас ёсць лук і арбалет. Арбалет прыбівае мацней, і у яго ёсць яшчэ, ён пад любую броню наносіць пашкоджанне. 6-8 пашкоджання пранікаючага, які пад любую броню вам і трапіць. Гэта цудоўна. Гэта можна нашкодзіць альбо дабіць персонажа, які толькі-толькі падняў сабе броню перад тым, як памерці. Гэта вельмі надакучлівае. Плюс трапнасць расце на 25%, аж ранейшы. Адзіна і больш верагоднасць крыта і яшчэ і пашкоджанняў. Мінус арбалета у тым, што ён запаволівае рух, што не такая вялікая праблема, таму што у нас спрытны персанаж, які першы ход, напрыклад, можа хадзіць, ну, просто бесплатна абсалютна. У нас перк на гэта ёсць. Ну, першы пункт як бы не траціцца на перасоўванне. На цывілізацыю 5 адпраўляецца 2500. Дзякую вялікія, Ouch Potato. Ну і на жаль, мы гэтыя амулетікі ўсе апрануць не можам. Давайте дададзім у спіс тавараў вось гэта. Мы гэта дакладна прадаваць будзем. Так, усё, што на продаж, мы потым адправім Іфану, але гэта будзе потым. Вось зараз гэта можна Іфану адправіць. Адправіць Іфану. Іфан жа у нас, па-моему, гандляр самы-самы. Так, гэта у гандаля дададзім. Параметры. Вось, бартер 4. Так, гэта 100% ён. Далей. І патрэбна мне больш памяці для майго персонажа. Памяці яшчэ 2 слоты ёсць. Але калі я пажадаю вывучыць шмат заклёнаў новых, мне не хопіць. Напрыклад, у мяне ёсць гэтая супернова, якую я магу сабе ўзяць. Давайте, можа, памяць. Колькі патрэбна на 1 слот? 1 point, 1 слот. Давайте так. 1 слот яшчэ сабе дададзім, і я 1 у інтэлект пойдзе. Далей, паляпшэнне. Піракінез, геамансер. Можа быць, нешта яшчэ дадатковае яму закінем. На 9 Original Sin 2 адпраўляецца 10 000. Божутна. Нагадваю, учора нейкі добры чалавек, ананім, закінуў 5 падпісачак розным людзям. Я не запомніў дакладна каму, але праверьце, можа быць, у вас ёсць гэтая падпіска, і з гэтай падпіскай вы будзеце атрымліваць больш пунктаў канала на 20%, по-мойму. Калі я не памыляюся, неважна, што вы робіце, вы будзеце на 20% больш пунктаў атрымліваць. Вельмі раю. Карыстайцеся. Сабе можа быць мы... Не, давайте разганяць тады піракінез які-небудзь. Універсальная даволі штука. Падвышаем усе пашкоджанні ад агня. Ад агня у нас... А чаму я не карыстаўся гэтымі кінжаламі вогненнымі у папярэдняй бойцы? Давайте сабе яшчэ піракінеза дададзім. Цудоўна. Але ж мораць, колькі тут прадметаў заклёнаў усяго, Вядзьмар адпачывае. Больш за то, яны могуць камбінавацца. Ёсць школы магіі, вось гэта ўсё школы магіі, так? Ну, хлушу. Маланкі, ну, паветра, зямля, вада, некрамантыя, паліморф, піракінез. Гэта не магія, гэта скілы якраз такі для ўжо ваяроў, па тыпу там, для скрытнасці, альбо для валодання зброяй. І вы можете рабіць клас, у якім ён валодае, напрыклад, адначасова некрамант і гідрасафіст.
Вось, ну, по типу вода і некромантія. І ви не зможете призивати, наприклад, кривавий дощ. Наприклад, ось такі речі починаються. Тобто ви можете комбінувати яшчэ, атрымліваць, там ёсць шмат заклёнаў, якія камбінуюць здольнасці паміж сабою. Даволі цікаво. Даволі цікаво. Тут ачмурена широкая система, а калі сунулася пасля Baldur's Gate 3, офігела, хаця думала, што мяне складана здзівіць. Baldur's Gate 3, ну, ён паслядоўны у... Нагадываю, Baldur's Gate 3 зроблены па D&D сістэме, а сістэма D&D гуляецца за сталом. Яна хоць і гіганцкая ў сваіх нюансах, то бок, ну, там шмат чаго вы можете сабе атрымаць, але ў карыстанні ўсё спрабуе быць дастаткова простым, таму што калі за сталом вам занадта шмат лічыць, вы не камп'ютар. Вось, і вам за сталом будзе складана. Таму ёсць спрашчэнні вельмі моцныя, каб проста, ну, умоўныя такія моманты спецыяльна для таго, каб вам было прасцей. Ось, таму сістэма адначасова як бы складаная, але калі за вас лічыць усё камп'ютар, напрыклад, у Baldur's Gate 3 дадалі шмат прадметаў на здольнасці і якія-небудзь дадатковыя эфекты, то бок вы можете рабіць білды з рэчаў, вось, якія вы апранаеце. Справа ў тым, што за сталом вы гэтага рабіць не будзеце, таму што ўлічваць усе гэтыя прадметы вы не станеце пры кожнай атаке. Гэта складана. Так, што я магу? Так, у нас яшчэ далей здольнасці. Гэта з зброі. Давайте далей чырвонаму прынцу мацаваць сілу і канстытуцыю. Яму патрэбна можа быць розум? Ну так, у яго здольнасці... Давайте на памяць яшчэ адзін яму закінем. Гэта рэдка, калі ваяру шмат памяці патрэбна, але здольнасці розныя мець для розных варыянтаў падзей лепей. Калі мы здабудзем кніг на новыя здольнасці, то лепей будзе куды запіхаць іх. Так, добра. Так, гэта у нас вяртанне сабе брані, калі нас атакуюць, накладваюць розныя статусы. У нас ужо ёсць 2 пункты, і кожны пункт дадае 5%. За таго, што ён ваяр, гэта даволі расце эфектыўна, то бок, чым больш цяжкую зброю мы апранаем, ну, яна адсоткавая, то бок 10% брані мы будзем вяртаць сабе, калі нас, напрыклад, нас замарозяць. Вось, як только мы вернемся з гэтага статуса, мы адразу вернем сабе вялікі кавалак. Гэта даволі эфектыўна, але чым больш у нас брані, тым менш верагоднасць, што нас у гэты статус закінуць. Таму як бы яшчэ пад пытаннем. Бочка ляжыць. Так, прытрымаем яе на усялякі. Можна даць лідарства нашаму чырвонаму прынцу, таму што ён дае навокулусі яшчэ эфект. Акрамя сябе, усім акрамя сябе. Это даволі няблага. Ваенныя здольнасці. Давайте ваенныя здольнасці адзін сюды закінем, таму што у яго ўжо яшчэ больш фізічных атак. Яны будуць наносіць на 5% больш пашкоджанняў. Добра, Лоіс. Лоіс я ўжо закінуў, так. І ёй... Можна працягваць ёй закідаваць гітар... у яе аэратургія выключна са зброі. Тады яна будзе даволі слабай, калі мы здымем гэтую браню, альбо што яна там носіць. Давайте... Не, давайте гідрасафіста ўсё роўна адзін закінем. Будзем далей разганяць гідрасафіста ёй. Яна ў нас у асноўным на падтрымцы. Это яе асноўная задача. А у Ифана картина. Ну, і таксама, дарэчы, у тавары патрэбна дадаць. Не забыць. Вось ты. І вось ты. Што ў мяне яшчэ? Ифан застаўся. Фінес. Гэта ў нас якраз такі базовыя атакі зброяй на спрытнасць. У нас, напрыклад, арбалеты тыя ж. Вось яны патрабуюць. Так. Яе можна разганяць. А памяць яму не патрэбна? О, яго яшчэ з запасам. Яму можна нават не саромецца і проста закідваць у фінес усё. Давайте у фінес яму 2 пункта закінем. Паляўнічы. Гэта ў нас якраз такі больш пашкоджанняў, калі мы зверху атакуем. То бок, ну, дыстанцыя. Але можна проста для дальнабойных атак усіх падвысіць. Я думаю, гэта мае сэнс. Давайте на дальнабойныя атакі ўсе падвышаць. Лукі і арбалеты будуць наносіць больш пашкоджанняў вось. І больш верагоднасць крыта. Ён у нас самы моцны зараз фізічны персанаж. То бок ён наносіць самае асноўнае пашкоджанне, ну, фізічнае пашкоджанне, пры гэтым з дыстанцыі. Больш гібкі ў гэтым сэнсе. Гнуткі.
Так. Тут у нас нічого. Тут так само нічого не бачу. Ладно. Ну, падаецца ўся лакацыя агледзена. Ідзем далей. Ведаеце што? Я зараз зраблю невялічкі перапынак на 5 хвілінак. Хуценька паснедаю і зраблю рэкламны блок для тых, хто ўжо мае падпіску, у вас рэкламы не будзе. Паем і вярнуся да вас. Запушчу рэкламны блок, які нам прыролы прыбярэ на гадзінку. Зараз вярнуся. І потым працягнем.
Я вернуўся. Зараз працягнем. Статыстычны занімальны момант. Апошнія 3 стрымы па Death Stranding 2 былі 27, былі 27, нумар 27, 28 і 29 па ліку, і адбыліся 27, 28 і 29 кастрычніка. Вось такое супадзенне. Усе супадзенні выпадковыя. Ой. Так, боги Твича з нами ўжо задаволены, у нас яшчэ ёсць 57 хвілін, пакуль зноў прыролы не появятся. Божухну. Ну вось адсюль мы класічны мем. Гора золота пуста. Калі вы не ведалі, адкуль гэты мемчык, гэта ўсё на адсюль. Гора золота пуста. Неідэнтыфікаваны кінжал. Дае фінес. Зацішае. Вы паглядзіце на гэты кінжальчык. На жаль, у мяне ніхто імі не карыстаецца ўвогуле. Абсалютна ніхто не карыстаецца. Тады атрымліваецца, мы іфану гэта перададзім, і гэта ў нас на продаж пойдзем. Астатняе можна вось гэта таксама іфану. Крутак дажджа, не ведаю, чырвонаму прынцу, просто так. Чаму? Таму. Супернова. Яна там зверху посах ляжыць, і я неяк думаю, тут філактэрыі раскіданыя. Крыніца нават у самім посахе гэтым ёсць. Гэта зброя, якая якраз такі была патрэбна. Дзе яна? Я яе падабраў. Вось яна, ачышчаючая палка. Пёрч. І вось ёй можна ў выніку збіваць... яна яшчэ трошкі мацней за маю. Давайте вось тая, якая dual wielding. Вось яе заменім. Вось гэтую. Будзе трошкі мацней і дадзіць нам новую здольнасць. Адзінае, што здольнасць гэтую, ідзе бы мне так яе праткнуць. Так, Time Warp. Мы давайте сюды, куды-небудзь, ужо месца не хапае. Увогуле, можна гэтыя скруткі, я не ведаю. Я не ведаю, як вы, а скруткамі я карыстаюся, вось скруткамі рознымі, consumables. Я ў гульне карыстаюся толькі тады, калі яны прям патрэбны па механіцы. Я вельмі рэдка імі карыстаюся, калі мяне гульня не прымушае гэта карыстаць. Я просто забываю пра гэта. За гэта я люблю высокія складанасці. Ачышчэнне. Паглынуць труп, каб атрымаць пункт крыніцы. Альбо скрасці пункт крыніцы з жывой істоты. Магчыма, гэта рэальная зброя, якая можа нам дапамагчы з крычачамі, таму што мы будзем з іх крыніцу забіраць. Скруткі трэба эканоміць. Ну, у гэтым ёсць як бы сэнс. У той жа момант няма ніякага сэнсу эканоміць іх. Як бы на высокіх складанасцях, так, я карыстаюся. Я прям карыстаюся, калі гэта патрэбна ў гульне, так? Супернова ўвогуле на 3 пункты. Што-небудзь, у мяне нічога такога моцнага няма. Дарэчы, вось эту крыніцу ўсяго 2, зараз будзем ператасоўваць усё. Супернова. Ось сюды пойдзеш. Ось так расставім. А то на панельцы нейкая хрень адбываецца. Філактэры таксама дармовы сорс. Мае сэнс. Сэрца тырана. Браня, якая пойдзе ў нас чырвонаму прынцу. Чырвоны прынц, табе гэта паляпшэнне? Ух ты ж, ё-маё, якое паляпшэнне. Вядома, я гэта апрануў. Вядома, ніякіх пытанняў, мы проста бером, да і апранаем. Яна праклятая. Цудоўна. А я магу зняць яе? Альбо ўжо позна. Добра, гарачая браня просто, яна просто будзе гарэць.
Там нейкі нюанс быў. Я заўважыў. Нешта мае... Опа. З'явіўся. Гэта ахоўнік якраз такі гэтай, ну, гэтых скарбаў. Я неяк заўважыў, што нейкі нюанс ёсць, калі пачаў гарэць. Так. Зараз, дарэчы, вам котачка будзе. Там цэлы стос кніг быў пастаўлены спецыяльна. Там нават не котачка, а каток. Зараз будзе. Дайце момант. Так. Зараз дайце момант. Усё яшчэ наладжваем аператары, працуем аператарамі. Ёсць. Вось вам каточак, які вылізваецца. Той самы контент, для якога вы прыйшлі. Я яго там пакінуў, мне падаецца, нармальнае ўдалае месца, яно не вельмі закрывае нам. Альбо, можа, трошкі вышэй, вось так. Бо некаторыя рэплікі бываюць доўгія. І некаторыя персанажы даволі шмат кажуць. Давайте вось так, тады. Спадзяюся, там не вельмі загароджваць будзе. Я яшчэ магу паменшыць, але хацелася пакінуць кота, каб прям бачна было. Яна яшчэ так старанна влізваецца. Так, ты дабраўся сюды, так далёка. Пагадзіцца з ім, што так, мы дабраліся, але не дзякуючы яму. Спытаць яго, чаму ён так жадаў нас спыніць. Ён дрыжыць. І быццам быў схліпкавая. Я пракляты, разумееш? Кляты Бракус прывязаў мяне сюды, каб абараняць гэтае сховішча. У яго моя душа у гэтай скрынцы вось там, і я не магу сысці без яе. Пакуль не разаб'юць гэтую філактару, я ніколі не змагу памерці. Спытаць, што ён зрабіў, каб атрымаць такое самае наказанне. Сапраўды я не ведаю. Гэта быў шлях караля крыніцы. Спачатку пасябраваць з табою, а потым знішчыць цябе. Я быў дурнем, які чакаў, што я буду выключэннем. Яго, ну, фавор, то бок ён быццам бы добра ставіўся да яго, і ён насамрэч гэта было атрутай. Гэта, канешне, не выбачэнне, але не выбачае мяне, але гэта прычына. Пагадзіцца дапамагчы яму і разбіць яго скляначку душы. Праўды? Сапраўды ты гэта зробіш? Ён падае на абодва калена перад табой і хапае цябе за нагу абедзвюма рукамі. Яго галава вісіць. Дзякуй табе. Так. Цудоўна.
Тут даволі... Ага, браць, блин, тут нормальны такі, гэта самае, складаны выбор. Я вось за што не люблю, калі ты адзін гуляеш, калі у цябе ёсць сябры, вы можете яшчэ абмеркаваць, што каму патрэбна, і ўсё даволі проста. А калі і вось так, усё, я як бы залочаны, і я павінен абраць сабе сваю узнагароду. Тут ёсць нейкі молат. Привязу его на спину. Не-не-не, няхай не так нормально. Дзіда. Нам не патрэбна дзіда. Да халеры ініцыятывы дае, але не. Гэты молат можа быць, ведаць бы, што ў нашага прынца. Ой. І вось зноў жа, я не магу адчыніць нават інвентар свой. Я лічу гэта вельмі вялікім інтэрфейсным пралікам. Таму што я не магу сабе абраць, што я рэальна жадаю. Броня, мне падаецца, будзе значна мацней, чым тое, што ў мяне ёсць. Любой з гэтых прадметаў, у прынцыпе, даволі моцны, так? Я думаю, што вось гэты молат будзе прям эфектыўны для майго гэтага. Блін, а я захаваўся перад гэтым, не? Я магу захавацца? Я нават захавацца не магу перад выбарам. Што б мне такога зарабіць? Просто думаю, што штаны... Мне дакладна дзіда не патрэбна. Гэта я магу дакладна сказаць. Так, я думаю, што мне будзе карысна вось гэтая булава. Яна дадае сілы і накладвае статус гарэння. То бок, ну, наш гэты чырвоны прынц, калі ў яго не лепей зараз, альбо не аналагічнае, то гэта прям вельмі моцнае паляпшэнне будзе. Кот жа быў шэры на тых стрымах. Ён што, выпадкова ў правільную машыну залез? Не, у мяне два каты. У мяне ёсць Люцык і Фрэя. І гэта Люцык. Ось. Гэта брат і сястрычка. І вось зараз там Люцык адпачывае, вы яго бачыце. Ён беленькі такі з... Оп, нешта там знікла. Ён такі беленькі з малюначкам яшчэ. З плямамі такімі. А Фрэя поўнасцю такі табі-код, ну, як прыкладна, як у мяне аватарка, звычайна, якую можна пабачыць. Зараз не пабачыце, таму што няма нічога. Кароўка, так, кароўка. Размаляваная кароўка. Блин. Ну, штанцы кайфовыя, так? Іх можна апрануць у Лойс. Я думаю, у Лойс гэта будзе вельмі моцнае паляпшэнне. Альбо можна абіраць проста па коштах. Ну, па коштах гэта вось гэтая броня будзе. Але яна нейкая дзіўная, на інтэлект, скаундрэл. Скаундрэл гэта ў нас на скрытнасць. Хоць і добрая броня, але яна вот не ўпэўнена. Хацелася б, конечно, і малаточак гэта забраць. Складанае пытанне. Складанае пытанне. О, цікава. Ведаеце што? Я зараз у абход пайду. Ведаеце? У меня абсалютна вар'яцкая ідэя з'явілася. Я зараз праверу, ці атрымаецца. Можа быць, ёсць пашырэнне для Divinity Original Sin. Так? Калі на Твічы ёсць такое пашырэнне, то можна паглядзець свой інвентар без неабходнасці кудысьці, ну, гледачы могуць увогуле спакойна глядзець тады ў любы момант, які пажадаюць, так? Я магу гэтым скарыстацца. Я магу зараз... Дзе ж яно? Дзе яны там? Зараз я пашукаю. Павінна быць. Пашырэнне... Divinity. Не? Сур'ёзна, не будзе. На Divinity няма пашырэння? Ну ладно. Divinity Original Sin 2 Twitch Integration. Ось это пошукаем. Так. Не, гэта не тое, гэта на Baldur's Gate. Гэта не тое. Няма. Няма. На Baldur's Gate ёсць, на Original Sin я не бачу.
Я тут бачу тільки... Чому на запад Divinity Original Sin 2 Twitch Integration мені видає перші 10 результатів, гэта амаль усё Baldur's Gate. Скаундрел для чараўніка таксама добра, каб браць скіл на перамяшчэнне, але гэта можа актуальней будзе пазней. Ну, пакуль так. Пакуль не такія высокія ўзроўні, я бы не вельмі замарочваўся. Я не вельмі жадаю зараз міксіць класы. Мне гэтых самых. У мяне выбар кніг вельмі абмежаваны, вось у гэтым праблема моя. Ну ладно, не абышоў праблему. Захавайся. А я магу захавацца зараз? Я не магу зараз захавацца. Я не памятаю, калі я захаваўся. Давайте я возьму булаву. І там паглядзім. Я натиснул захаванне, я натиснул Escape, я натиснул F5, я не могу. Нічога не адбываецца. F5 не прыводзіць да захавання. І Escape не прыводзіць ні да чаго. Так што я не ведаю, я ўжо паспрабаваў гэта. Я зараз нават націскаю, я зараз адначасова Escape і F5 націскаю, каб вы разумелі. Як вы бачыце, нічога не адбываецца. Вось. Прымаем тады булаву. Спадзяюся, яна будзе нармальным паляпшэннем для чырвонага прынца. Так, чырвоны прынц. Слабае паляпшэнне, але паляпшэнне. І больш падыходзячае яму. Так. Ну ладно, пакінем тады так. Нормально. Пойдё. Не настолькі высокая, як хацелася, але ладно. Адпраўлю гэта Ифану. І меч гэта можна Ифану таксама. Далее розныя прадметы забіраем. Я уже не буду сейвскаміць. Ну, типу, вяртацца назад, праверыць. Халера з ім. Мы не настолькі высокай складанасці гуляем. Я думаю, гэта нормально. Перажывем неяк. Душы розных некрамантаў. Ладно. Давайте пакуль маленькі гэты паскрадзем. Не падалося, там гук нейкі быў. Михаль Зольдаг. Так, давай-ка ты Ифану гэта перадаш. Картина стрибзів. Ужо. Ну што, разбіваем усе. А, вось яшчэ одна. Не заўважыў. Разбіваем усе, чаму б не? Што нам перашкаджае? The soul jar stands on its plinth, glowing softly. From within, you can almost hear the whisper of a voice. Разбіваем. А, можна толькі накласти руку. You see, or rather, you feel a far off light. Вы бачыце, але хутчэй адчуваеце вельмі далёкую зямлю, залём And in your arms, you ваше дыханне, замёрзлае дыханне вісіць у паветры. Так, сосны, як гэта, іглы сосен. Так, на ваших шчаках і на ваших руках вы адчуваеце вагу, тело мёртвае, але у вас ёсць надзея. your vision swims. You're older, but perhaps not wiser. You march at the Ваше head of shambling hosts. Ваше прадбачанне плыве далей. Вы сталей, але магчыма незначна разумней. Так. Вы ідзеце at the head of a shambling host. The enemies of Brachus Rex melting before you. Ну, карацей, на баку Бракуса Рекса нехто змагаецца. Now Brachus stands before Сцэна you. зноў змяняецца. Бракус зараз стаіць перад вамі, прыгожая жанчына каля яго. But cold arms bind you. You're sealed away in a tower. Your screams fill the darkness. Так. Вы нешта моцна адказваеце ў ярасці, але холодныя рукі як гэта, ловяць, ну, замыкаюць вас. Вы закрытыя ў вежы, вашы крыкі запаўняюць цемру. You feel a jolt and open your eyes to see the soul jar before you, lying still in the vault. Your hand falls from the jar and grips the pillar as you try to calm your ragged. Мы аддышваемся пасля гэтага прадбачання. Разбіць
Можна забраць душу адтуль, каб атрымаць сабе крыніцу, гэта не настолькі прям важна. Можна закінуць сабе ў заплечнік, альбо разбіць яе адразу. Забраць, думаеш? Я просто не памятаю, ну, я разумею, што гэта душа, і адтуль можна душы, гэта раўно крыніца, так? І я ж потым змагу яе разбіць, правильно? Зараз зачитаю яшчэ паведамленне. З нагоды мікса класаў. Divinity Original Sin 2 тым класнае, што тут нібыта няма класічных класаў. Класічныя класы. Але якраз такі мне здаецца, што персы тут больш эфектыўныя, калі яны выкарыстоўваюць некалькі школ у сінергіі. Так, ну некаторыя школы прям файна працуюць разам. Гэта ж як паёк. Дык я не вельмі жадаю гэтай душы паглынаць. Ну ладно. Ладно, я заберу, я ж змагу потым разбіць. Ну так, давайте зараз паспрабую разбіць. Я просто каб ведаць, што гэта працуе так. The jar stands before you, cold and still. A human spirit slips from the ruins of the jar. Decked in necromancer robes, she turns to you, bows, and Ну вось, мы вызваляем некраманта. То бок, ну, па сутнасці вось. А гэта не ўплывае на канцоўку неяк, альбо на падзеі гульні? Таму што мне падаецца, гэта вельмі важны выбар. Вы паглынаеце душу чалавека сабе, каб выкарыстаць яе, альбо вы замест гэтага вызваляеце яго. Гэта ж, ну, як бы такі прям, ну, маральны, вельмі моцны момант. На квест уплывае. Ну, я не ведаю, я просто... Крыніца зараз не такая моцная штука. Давайте я шклянку заберу с собой. Загружусь и зараз просто заберу я и все, и пойду. Или что, поразбиваю их все разом. Это не разбитая еще шкляночка, так? Сколько ж у меня усяго, а? Блин, там реально сміття просто набирается уже. И это ифану. Это ифану. Вось гэта паесть, блин, нешта на контр спіхаць насамрэч не такая благая ідэя. А я магу неяк масава браць? Не? Няма такой магчымасці. Давайте я тады вось так зраблю і хаця бы ключыкі реально запихнуть. Потому что такая розніца, правильно? А то у інвентар гармідар просто немагчыма. Это у товары, и это ифан отправляется. Я звычайно просто у свой инвентар зазіраю літаральна у момант, калі ўжо прыходжу на продаж. Вось і ўсё. Вось мой момант, калі я гляджу у свой инвентар. Ифан отправляется. Ежу яшчэ можна было бы распіхаць, канешне, але ладно, халера з ім. Аўтасартыроўка. Хаця бы так. Хаця бы так. Тут яшчэ здольнасці засталіся, якія нікуды мне не ідуць, абсалютна. Мне няма тых, хто бы гэта крышталі. Я думаю, ладно, давайте вось гэта яшчэ, вось гэта, отправляем так само Ифан. Ифан, ты яшчэ можешь ходить хотя бы с такой колькостью картин? Подаецца, можа. Это на продаж отправится. Дида Бракуса Рекса. На продаж, я так разумею, мне дида не патрэбная. И гэтая штука мне бескарысная становится. Кинжальчик так сам можно на продаж отправлять. Не глядзячы на то, што ён, блин, эпічны. Ён ўсё роўна каштуе амаль нічога. Вельмі дзіўна. Ладно. З гэтым усім будзем далей потым разбірацца. Яшчэ некраманта аднаго. Ну, зацягваю мару. Вы бачыце яшчараў старажытнай імперыі, якія разварочваюцца ад вас. Як гэта?
выганяюць у вас у дзікую мясцовасць. З вашым падарожжам чалавечыя малпы адварочваюцца да вас. Усе акрамя адной. Яна усміхаецца вам. Яна адчыняе для вас свае рукі. Яна кажа, што яна забярэ вас дадому. Гэта Бракус Рэкс. Ён абяцае магутнасць за кошт. Ён здымае з сябе залатыя твае скейл. Скейл гэта як жа яна? Словы. Адну за адной. Поўнасцю да самай касці здымае. Ён абяцаў табе карону, але ўсё, што ты атрымаў, гэта ланцугі. Ты спрабуеш змагацца, вярнуць тое, што табе належыць, але жанчына бярэ цябе за руку і вядзе цябе ў вежу. Ён абяцаў мяне, што прывядзе мяне дадому, крычыш ты. Ты ўжо дома. Яна смяецца і закрывае за табой дзверы. Гэта тое, дзе ты павінен знаходзіцца. Так. Твоя рука... Ну, зноў мы прыходзім у сябе. Давайце-ка заплечнік это ўсё адпраўляем. Оп. Што там? Абмеркаваць, ждаць. Абмеркаваць прадбачанне гэтае з камандай. Пра каго гаворка? У мяне два варыянты адказа. Першы, які эгоізм, такая непатрэбная боль, мярзотна. І другі варыянт, ён зрабіў столькі гэтых самых злачынстваў за болі, не за жорсткасці. Яго трэба выбачыць. Гэта гаворка ж пра Бракуса Рэкса. Так. Давай пра эгоізм. Блін, што за лухта? Ну, тыпу, я не разумею пра каго. Пра Бракуса Рэкса, тое, што ён нарабіў, альбо пра гэтага, пра яшчура. Ну, некраманта. Ну, некрамант гэта вось гэты яшчур, якога выгналі. Просто я ў гэтым кантексце, ну, такі, мне нават не сказалі, у чым злачынствы гэтага яшчура. Ну, я не ведаю. Я ведаю, што он некрамант, але, як бы, і што? Тут некраманта ёсць кніжачкі шмат. Ну, зараз. Так. Ніякая колькасць адзіноства не выбачае гэтага. Ён дапамог пачвары для сваіх эгоістычных мэтаў. Ну, я як бы, у прынцыпе, абвінаваціў і ладно, нармальна ўсё, але нармальна, карацей. Мы самі не зусім жывы. Ну, гэта так. Тут хутчэй я пра тое, што я не ведаў, пра каго я кажу. То бок мне гульня недастаткова сказала, не патлумачыла, пра каго я каментую. Я, дарэчы, пра яшчура нічога не ведаў, а персанажы быццам бы ведаюць больш, чым я. І атрымліваецца трошкі дзіўная сітуацыя. Мой Фейн быў файным некрамантам. Ну, нармальна. Ён фейны некрамант. Я, дарэчы, думаў зміксаваць яго. Зараз я пакуль яму такія бафы накідваю, ну, полумя і геамансію. Але геамансія выключна для таго, каб ён мог сам сябе лячыць, калі што. Больш для гэтага. А з-за таго, што атрута і агонь цудоўна разам працуюць, вы можете атруціць штосьці і падарваць гэта потым полумем. Вось такая моя логіка. Але часта я зараз з андэдамі сустракаюся, дзе моя геамансія нахрен нікому не патрэбная. Вось. І застаецца толькі вогненна, я думаю, можа быць некрамантаю таксама пачаць яму мацаваць. Яшчэ адзін некрамант. Давайте зазіраем. Вы апынаецеся ў таверне. Бачыце дворфу ў цэнтры пакою, які жартуе, і ўсе смяюцца навокал. Вакол ходзяць зомбі, якія раздаюць ежу і напоі. Ну, яны замест гэтага. Пакаёвак тут.
Дзверы адчыняюцца, і высокая прыгожая жанчына заходзіць у пакой. Яна, каля яе па абоіх двух баках стаяць узброеная стража, ахова. Вы не можете разобрать яе слова, але бачыце страх у вачах дворфа. The dwarf mutters a word, and the undead lurch Дворф мовіць слова, і андеды нападаюць на прышедшых, але іх рэжуць быццам бы жыта. Дворф спрабуе збегчы. Дворф гэта яна, гэта дварфійка. Дварфійка піхае сваіх сяброў у косках на шлях жанчыны, але яе ўсё роўна ловіць да таго, як яе атрымаецца збегчы. as she's dragged away to a tower. You hear her cursing Brachus Rex and his whore. Пакуль яе цягнуць у вежу, вы чуеце, як яна праклінае Бракуса Рекса і яго шлюху. Нават калі яна кінута, яе кінулі ўнутр і дзверы зачынілі, вы ўсё яшчэ можете чуць яе You крыкі. pull your hand away from the jar, your head swimming. You can feel the dwarf's cold terror still throbbing in your bones. Так, выцягваю, ну і зноў мы прыходзім у сябе, зноў жа закідаем сябе, і зноў жа ёсць умеркаванне. Lucky find. Яшчэ адна некрамантка. Vision fades. Выбачаць не будзем некрамантаў, хаця і самі забіраемся ім стаць. Так. She must have been acting against Brachus Rex for him to have come for her like that. Яна хутчэй за ўсё дзейнічала супраць Бракуса Рекса, з-за таго, што ён прыйшоў за ёй і забраў вось так. Keeping the dead as slaves. What a disgusting Трымаць мёртвых як рабоў. every Што за жудасная паказуха? Так, яна заслугоўвае таго, што то, што трымала. Was more kindness than any necromancer deserves. Зачыніць у вежы гэта занадта добра для любога некраманта таго, што яны заслугоўваюць. І мы тут некрамантам збіраемся быць, так? Я ж, наколькі я памятаю, персонажам пофіг, калі ты некрамант. Абсалютна пофіг. То бок, нягледзячы на тое, што тут у сусвеце па лору гэта як бы важна, але вось канкрэтна вашым персонажу ўсё выбачаецца. The jar before you may have looked opulent once, but no longer. Now it's covered in grime. Its paint chipped. The soul jar Так. rocks slightly, light flashing from underneath its lid. On its rim, you can just barely make out the name. Імя Кратіана. Давайте. As soon as you touch the jar's cracked surface, you see a vision of splendor. Silks, Вы бачыце прадбачанне багацця. lechery, Шоўк, добрая ежа, lies bone and але пад гэтым усім ляжыць косткі і кроў. the vision shifts. You see Гэтае бачанне перасоўваецца ў іншае месца. Вы бачыце палаючыя вёскі, зарэзаных жанчын і дзяцей. Вы бачыце яе, ачышчаючую палачку ў руцэ. Вось гэта якраз такі мы яе забралі. Якая знаходзіцца ўсярод гэтага ўсяго. Яна адкідвае галаву, і смех разносіцца ў вашым чэрапе. shadow falls across her. Цень падае на яе, і вы бачыце вялікі плачучы твар. Brachus drags her back. You see her fall into the mire of the swamp, trapped. Яна цягнецца для таго, каб быццам бы абняць, але Бракус цягне яе назад. Вы бачыце, як яна падае у багну, у пастцы, Pull your у hand пастку. away. You can feel a deep longing sadness in your soul. Is it regret or just Мгм. sadness for a life that used to be? Окей, ладно. Заплечник, ты ідзеш. Можа быць, і не варта іх вызваляць? Vision Я ўжо трошкі змяніў сваё меркаванне. Я думаю, тут больш іх рэакцыя на адносіны гэтых некрамантаў з Бракусам, так як той быў той яшчэ пачварай. Ну, яны заўсёды, я ўжо зразумеў з трэцяй, там, другой трэцяй, што яны, ну, кампаньёны кажуць выключна пра некрамантаў. І калі мы асуджаем кагосьці, мы асуджаем некраманта, але просто што з першага раза гэта было незразумела. Ну, вось, тут як бы не тое, каб праблема. Ну, яно невялікая праблема, просто што неяк дзіўна. Я не разумею, што... Я даю адказ, калі не разумею, на што я адказваю. Ведаеце, вось гэта адчуванне для гульца вельмі такая балючая тэма. У пачатку 10-х яшчэ, калі толькі пачалі рабіць такія... Я скажу, нават Mass Effect гэта пачаў, трохі. Калі замест таго, каб сказаць дакладныя словы, што кажа персанаж,
Нам кажуть толькі скарочаную версію, якая прыкладна апісвае нашы эмоцыі. Вось. І вось гэта скарочаная версія, якая прыкладна апісвае нашы эмоцыі, яна часта кажа не тое, што мы думаем, што яна будзе казаць. І калі хоць крыху памыліцца са словам падабраным там, то абсалютна губляецца, ты не можаш пабачыць памылку пераклада, ты даведваешся толькі пасля таго, як ужо абраў рэпліку. Вось. У гэтага падыхода ёсць трошкі невялічкая праблема. Вось як я пісаў, то бок калі пры перакладах яна губляецца. Але тут нават у арыгінале з таго, што мне не апісваецца канкрэтнае слово, што я кажу, а проста я падтрымліваю альбо не падтрымліваю гэта. І яно, што гэта не зусім дакладна. На ўвазе, што яны асуджаюць некрамантаў не таму, што яны некраманты, а таму, што яны рабілі пры жыцці, таму, што яны рабілі пры жыцці. Можа быць. Гарцяна выкарыстоўвала, вось тут, дарэчы, нарэшце выкарыстоўваецца канкрэтна імя. Гарцяна выкарыстоўвала боль і смерці іншых для свайго задавальнення. Яна павінна быць праклята да канца сваіх дзён. Да канца ўвогуле ўсіх дзён. Ratiana's life was selfish and hedonistic. Тут нават чырвоны прынц яе не выбачаем, дакуль такія альтэрнатыўныя версіі прапанаваў, а тут не. Whatever a person may have done in life, they can always be redeemed. А тут Лойс чамусьці на яе боку становіцца. Што бы чалавек не зрабіў у сваім жыцці, іх заўсёды можна выбачыць. However her life began, it ended well. No one should be damned because of their youth. А чаму такі на 180 градусаў разгарнуліся меркаванні Лойс і Іфана? Яны дагэтуль такія, некрамант, які там бар сабе зрабіў, якіх выкарыстоўваў проста трупы як гэты самы, як падавальшчыкаў ежы, вось яго пракляць да канца сваіх дзён. А вось гэтую жанчыну, якая літаральна людзей забівала, там, і жыла за кошты і жыцця іншых, яе тыпу нармальна. Каёўкі зомбі не спадабаліся. Так, я просто... Гэта, тыпу, прямо на 180 градусаў быццам персонаж адказвае. Я нешта, можа, не разумею. А вось гэту я магу альбо адчыніць, альбо пакінуць на месца. Гэта я пахне дрэвам і водарасцямі. Так, адчыніць. Вы апынаецеся на прыгожым караблі. Ваша браня пульсуе з заклёнамі, якая дамінуе над тымі, хто да вас набліжаецца. Ваш сцяг падняты ва імя Бракуса Рекса, тырана, які гандляваў сваёй душой. З яго маючы яго моц, ваша плоть і кроў больш ужо не важны. Калі ваше прадбачанне знікае, ваша душа быццам бы рвецца, спрабуючы адарвацца да гэтай сувязі. Так, бегчы за душою ў цемру, пакуль вы яе не зловіце. У канцы вы ўсё ж такі ваша сквапнасць перамагае вас. Вы шукаеце, дзе знаходзіцца сховішча тырана, каб вярнуць вашу душу, але Бракус ужо гатовы падрыхтаваў на гэта пастку. Просто сумняваўся, ці будуць цябе асуджаць, калі ты станеш некрамантам. Калі на гэта, то так, я хоць трошкі там усталявалася. Але тут ёсць сістэма стаўлення да цябе персонажаў, які ў Baldur's Gate 3, таму калі чыё-то стаўленне важна, то трэба думаць, што кажаш. Так. Душа хаваецца. Давайте закидываем. Яны, па сутнасці, усе абмянялі сваю душу на моц, якую прапанаваў ім Бракус Рекс. Я віншую з гэтым. І гэта, па сутнасці, вярнуцца назад. Просто шлях назад. Але тут ёсць яшчэ статуя, гэта апошняе, што тут ёсць. Галава і рукі баства адсутнічаюць.
адрэзанай быццам бы мячом. Вы можете сказаць, што гэта павінна быць нейкім чынам сімвалічна. Альбо гэта, вы маглі бы сказаць, вы не можете сказаць, ці гэта было сімвалічна, альбо просто нейкі акт вандалізму. Нешта дзіўнае з гэтай статуяй. Вельмі асцярожна глядзець. Калі вы вельмі уважліва аглядаеце, у вас ёсць прадбачанне. Статуя быццам бы жывая, і быццам бы абдымае сваімі каменнымі рукамі. Вы не здольныя супраціўляцца гэтым, вас уцягвае ў бясконцую ноч. Так. Не ноч, а цямро. Люцик там сышоў. Я не ведаю, ці ён вернецца. Давайте, я магу просто пакінуць пусты гамачок, але ён займае месца на экране. Давайте я пакуль выключу, калі вернецца, я вам зноў уключу. Зараз яшчэ там трошки пераставлю рэчы і працягнем. Так, я тут. У DOS 1 мне, дарэчы, не спадабалася сістэма рэакцыі персонажу на падзеі. Там ад тваёй рэакцыі залежыць, які бонус атрымаеш. І перыядычна трэба адказваць не як хочаш, а як трэба твайму бонусу. Гэта ламае ролплей, калі хочаш быць эфектыўным. Я не ведаю, ну, і на нізкай, калі жадаеш быць эфектыўным, так. Я разумею гэтую барацьбу эфектыўнасці. Я адказваў проста, як мне падабаецца. І я атрымліваў у сабе персонажа, які мне падабаецца. Вось і ўсё. Я не чакаў нічога ад свайго персонажа, але мне падабалася тое, што маё меркаванне фармуе здольнасці персонажа. А з таго, што мы гулялі на пару з чалавекам, то у нас атрымлівалася, у нас былі часта не зусім прям пагадненне на тым, што сказаць, і мы свае рэчы казалі, і кожны свой бонус атрымліваў. Вось. Даволі цікава ў гэтым сэнсе. Зноў жа, гэта калі ты не білд нейкі збіраеш. А я думаю, што якраз такі на першае праходжанне у вас як бы ты не білд будуеш. Правильно? Опа. Чэмпіён багоў. Это святыня быццам бы прынесла мяне сюды. Але мы ў адзінку тут. А Сірлору перанесла, дарэчы. Сірлора, што ты думаеш об этом? Ага. Я напужаўся сам на Сірлора, таму што тут ні дрэваў, ні лісця, нічога, ні зямлі нават. Жудаснае месца. Добра. Так, але глядзі, ну вось, ну я гуляў у пары, таму не хочаш загаджацца, гуляеш у камень, ножніцы, папера. Так, гэта ачмурэнна, таму што гэта будзе абраны варыянт, які будзе ўплываць далей на гісторыю, так, то бок, ну, варыянт канкрэтна падзей, але бонус ты атрымаеш усё роўно свой жа, які ты жадаў. То бок ты можаш абіраць, што жадаеш, па сутнасці. Ты просто кожны раз абіраеш тое, што падабаецца, а там ужо каму выпала, той і атрымлівае сабе. Пры гэтым, наколькі памятаю, там перакананне нават уплывае на гэтым. Глядзіце, што ў нас тут. Нейкія фігуры паміж сабой змагаюцца. Я трохі памятаю, што гэта такое. Ну, я памятаю, чым сэнс. Асноўны сюжэта, але калі вам мне гэта не знаёма, мы зараз пакрыху будзем з усімі імі размаўляць. Амадзія. Вы падыходзіце да фігуры, але гэта кавалкі туману пачынаюць затуманьваць ваш зрок. З кожным крокам гэты туман становіцца ўсё мацней, хаваючы фігуру ад вашага зроку. Фейн? Фейн. Гэта голас. Вы ведаеце яго, пабегчы да яго. Вы прадзіраецеся скрозь туман, бячыце за яе голасам на вельмі высокай хуткасці. Вы спатыкаецеся і потым пачынаеце падаць, але зноў абапіраецеся аба штосьці. Ці гэта кніжная шафа?
As the mist clears, Вы азіраецеся навокал, так, калі развеиваецца гэты туман. Вы стаіце ў бібліятэцы, у вашай бібліятэцы. Вы чуеце кашель за вами і паварочваецеся, каб пабачыць вашу асістэнтку, Харину. she hands you a thick book. Яна перадае вам тоўстую кнігу. Universal veil. Назіранне за універсальным пакровам. Universal можа быць як сусветным пакровам, не ўпэўнены. Вы глядзіце на яе са здзіўленнем, як калі яна тлумачыць. Вы мяне пыталі, каб прынесці ваши даследаванні, майстер Фейн, для вашага госця. You walk through the library. Калі вы праходзіце скрозь бібліятэку, Гаріна як это, кажа вам свае выбачэнне. It was a Як жа шкада, што кароль забараніў наступнае даследаванне пакрова. Это вельмі цікавая тэма. leads you to a door, your study. and Свае шкадаванне нам перадае. Я бачу на Divinity Original Sin 2 яшчэ 20 000 закидываецца. One of the seven lords. У вас там колькі? У вас колькі назапашана, прызнавайцеся. Вы вырашылі месяц Divinity Original Sin 2 зрабіць, так? Вось просто цікава. Сёння закінулі 30, так? То бок яна ўжо павінна ў топ-5 сайсці, так? Угу. 2 мехадайса. Два у сэнсе. Зразумеў, окей, ладно. Ладно. На револьт отправляется 1000. Дякую вялікі. Так, а коты у меня нигде не укладися больше, не? Дайте-ка я зернуся, погляджу, может здесь есть. Не, нема. Яна праводзіць вас да дзвярэй, да вашага кабінету, і адчыняе перад вашымі, каб паказаць вам вашага госця. Вы праходзіце праз дзверы і бачыце ледзю Амадзію, адну з 7 лордаў. Так, глыбока пакланіцца і павітаць Матрону у вашым маленькім офісе. Ну, калі ласка, гэта не патрэбна ніякія цырымоніі альбо пыльныя тытулы. Ты можаш проста звяртацца да мяне Амадзія. Я павінна сказаць, што вы стварылі даволі шмат, як гэта, шораху, ну, карцей, стварылі шмат шуму, нашумелі, дарагі Фейн. Іншыя лорды і я былі вельмі здзіўленыя вашым даследаваннем. Мы верым у тое, што указ караля, які, што вы не павінны больш даследаваць пакроў, быў не зусім правільным. Мы жадалі бы, каб вы рабілі больш сваіх даследаванняў. Я ўжо бачу, што вы прынеслі мне яшчэ больш чаго пачытаць. Дзякую вялікі вам, мой дарагі. Так. Давайте. Я вось думаю. Дарэчы, зараз Лючак, можа быць, укладзецца назад. Ён зараз там раздумвае яшчэ на гэта месца. Ось, залазіць усё, чат. Ён залазіць. Гэта не вучэбная трывога, код залазіць назад. Ён укладвацца зараз будзе. Глядзіце, якая справа. Зараз для тых, хто ведае, так асцярожна без спойлераў, я зараз вам скажу тое, што я памятаю, і тое, што можа быць важна, таму што гэта будзе адрознівацца ад персанажа да персанажа. Усе персанажы, калі трапляюць у падобную сітуацыю, яны размаўляюць са сваімі багамі. Так? Типу, о, вялікія баство, там, вось гэтыя, якія якраз такі аб'ядналіся, каб спыніць цемру, скажем так, у гэтым сусвеце. Вось. А вось у Фейна ён бачыць з-за таго, што ён з старажытнага сусвета сам, і ён андэт, якому шмат тысяч год, то ён бачыць якраз такі проста аднаго з лідараў сваёй краіны. То бок ён, па сутнасці, з таго часу, калі гэтае баство, якое лічыцца баством, было ніякім не баством, яны было проста чалавекам. Можа быць вельмі магутным, але лордамі той краіны вялікай. То бок, па сутнасці, гэта жывых узвялі ў ранг святых там, і
гэта не скажу. Ну вось карацей так. Ладно, тады добра, без спойлераў, карацей глядзіце. Калі за іншага персонажа сюды трапіць, мы размаўляем не як з раўным і проста ўспамінамі сваімі. Мы размаўляем быццам бы з бастом, якой да нас звяртаецца. Ну, вось такая штука. І там на фоне, дарэчы, яшчэ іншыя богі, якія якраз такі маглі бы трапіць да гэтага, ну, да іншых персонажаў, яны там на фоне змагаюцца. Што цікава, там, мне падаецца, я бачу нават лакацыі, куды бы трапілі іншыя бы гульцы ў гэты момант, калі б тут былі гульцы. То бок тут, па сутнасці, ў гэтай лакацыі ёсць месца для размовы ўсіх персонажаў. То бок, ну, калі вы 4 персонажы сабе стварылі і 4 чалавекі гуляеце, вы ўсе тут знаходзіцеся і размаўляеце сваімі, як гэта, сваімі персонажамі, скажем так. Пытаце у яе, што яна тут увогуле робіць? Кароль забараніў працягваць працу над гэтым. Кароль. Няўжо гэта адзінае, аб чым людзі толькі гавораць? Якія веды, маладыя? Якія адкрыцці? She snatches the book from your hands. Яна забірае кнігу з тваіх рук, прабягаецца па ёй, engrossed. Блин, мне прям слоўнік патрэбны. Давайте я хаця б Google перакладчыкам буду гэтыя словы узгадваць, таму што чамусьці вось гэты эмоцыі у мяне прям самае горшае. Паглынуты, вось. Паглынутая вашым даследаваннем. Так, вельмі цудоўна. Бар'ер з чыстай крыніцы. Сапраўды вы думаеце, што гэты пакроў, гэта ключ для адкрыцця новай будучыні? Ёсць. Ладно, зараз падумаю над варыянтам. Адзін серлора напляваў на багоў. Так, але ён тут літаральна перасунуўся. Я не разумею, чаму ён перасунуўся. Гэта ж прям загадка для мяне. Так, сказаць, што гэтае пакроў, гэта адзінае самае вялікае адкрыццё ў гісторыі. Яно таіць у сябе бясконцую моц. Это першы варыянт. Другі варыянт, асцярожна сказаць, кароль думае, што гэта небяспечна. Ён кажа, што пакроў быў створаны, каб стрымаць штосьці, ну, штосьці стрымаць. Магчыма, для гэтага ёсць нагода. Давайте гэты варыянт. Так мы і вырашылі, так мы і думалі. Мы падумалі, што гэта даволі дзіўна, што кароль будзе адмаўляць табе ў шансе, каб даследаваць штосьці, што можа быць так важна для нашых людзей. Але магчыма, у нас усё яшчэ ёсць шляхі, па якім можам прайсці. Магчыма. There is a crash of timber behind you, and you can feel hands grabbing you. You are dragged backwards as Amadia screams. Вы чуеце удар дрэва за вами, і вы адчуваеце, як рукі цягнуць вас. Вас цягнуць назад, калі Амадія крычыць. The screams fade to nothing as Крыкі знікаюць у нічога, і так же сама, як сцэна перад вамі. Вы станеце ў халодным сяродных мерцаючых камянёў зноў з леді Амадіяй перад вамі. Фейн, дарагі ты, Фейн, мне патрэбна ведаць, мне патрэбна быць упэўненай. Калі б ты быў не тым, кім ты сябе назваў, гэта магла бы быць катастрофай. Катастрофай? Кім бы, я думаю, мы маглі б быць яшчэ? Другой варыянт. Яна рэальная, яна сапраўды рэальная. Малі цябе, каб сказаць, дзе знаходзяцца іншыя. Вы не можете знайсці сваіх людзей навокал. Трэцяе. Гэта быў проста нейкі дурны тэст. Так, яна же могла просто нас апытаць. Давайте вось гэта. Яна сапраўдная, і мы не можам знайсці сваіх людзей. Супакойся, маё дзіця. У цябе будуць твои адказы, але за адзін раз я буду даваць табе толькі адзін. Ну, толькі я буду даваць па аднаму адказу. Па-першае, ты павінен зразумець, якое варыянцтва абрынуў кароль на сусвет.
Першае, вар'яцтва. Якое вар'яцтва? Няхай на табе патлумачыць усё, што адбываецца. Другі варыянт. Сказаць, што нам без розніцы на гэты, нас не клапоціць гэты прымітыўны сусвет. Мы просто жадаем ведаць, дзе знаходзіцца наш народ. Трэці варыянт. Сказаць, што вы бачылі істот, якія выглядаюць як Ралік, Дуна і іншыя, але да іх ставіцца як да багоў. Халера іх бяры. Трэці варыянт, чаму я называю нас дзіцём? Яна, магчыма, і лорд, але мы не дзіцёнак. Так. Наконт істот. Давайте вось гэта пра багоў. Ралік, Дзюна і іншых. Ну, але мы ўсё ж такі богі. Мы падняліся над нашымі былымі формамі, але ў нас не было выбару. Не пасля таго, што мы адкрылі. Мы даведаліся, чаму кароль забараніў даследаванне. Ён ужо ведаў пра пакроў. Ён забіраў яго сілу. Ён забіраў яе, каб атрымаць сабе больш магутнасці. Калі мы... Як гэта? Калі мы пасварыліся з ім наконт гэтай здрады, ён выкарыстаў сваю сілу, каб спрабаваць кіраваць намі, пераўтворыць нас у рабоў. Глядзець у шоку. Кароль жадаў зрабіць рабамі сваіх жа людзей. Гэта не мае ніякага сэнсу. Другі варыянт. Мы амаль не здзіўленыя. Пасля таго, што ён зрабіў нам, ён дакладна згубіў свой розум. Трэцій. Ён аслабляў пакроў? Ці гэта не атрымалася? Ці атрымалася ў іх даведацца, што за ім? Давайте пра пакроў спытаем. Пакроў не паў, але ён быў аслаблены. Сцяна атрымала трэшчыну. І кароль выкарыстоўваў гэтую сваю сілу, каб пашырыць яе. Мы змагаліся, вядома, але кароль спаліў нашу зямлю. Але тады, калі мы аб'ядналіся, мы перамаглі гэтае зло. Яго закінула па-за межы пакрова, які ён так спрабаваў змяніць. Але наша перамога была бессэнсоўнай. Нашы людзі, яны былі знішчаны, поўнасцю знішчаныя. Мы, 7, ўсё, што засталося. Першае, навіны б'юць нас быццам молатам у грудзі. Нашы людзі ўсе зніклі. Не можа быць. Другое. Мы думалі, што... Другое. Ты думаў, што гэта будзе больш балюча, але пасля гэтых гадоў у адзінку ты зразумеў, што табе ўвогуле не патрэбны больш людзі. Трэцяе. Вы адчуваеце, як холодная... Чаму эмоцыі так выклікаюць праблемы? Лютасць. Як холодная лютасць падымаецца ўнутры вас. Вы жадаеце помсты. Давайте пра першае, пра людзей. Тое, што вы найбольшы народу. На жаль, гэта так. Але ты павінны быць моцным. Наперадзе яшчэ бой, перад намі яшчэ знаходзіцца бойка. Прайшлі стагоддзі, на працягу якіх кароль шукаў шлях, каб вярнуцца ў наш сусвет. І па-за межамі гэтага пакрову, Вейл, можа быць, ёсць больш удалае слова. Быццам бы не трапна. Вэлюм. Вэлюм давайте. І па-за вэлюмам мы знайшлі моц, якую... Ён знайшоў моц, якая можа дапамагчы яму. Бездань. У той момант, калі мы адкрылі бездань, мы зразумелі, што вэлюм быў створаны, каб якраз такі каб стрымліваць сілы, якія яшчэ больш старажытныя, чым мы. Але дзякуючы каралю, гэтае зло пачало праходзіць скрозь гэтыя трэшчыны. Расколіны, давайте так. Не трэшчыны, гэта нейкая лухта. Расколіны. Void out? Вось амаль-амаль. Не, гэта дэстрэніны, карацей. Нам атрымлівалася стрымаць абодвух. Але зараз, на жаль, яны перамагаюць.
Першы варыянт як? Што змянілася? Другое. Сказаць, што яна падводзіць гэта са свет. Павінен быць спосаб яго спыніць. Трэцяе, калі 7 лордаў аб'яднаныя не могуць спыніць яго, на жаль, гэта свет дакладна будзе знішчана. Як? Што змянілася? Fear we are no longer united. На жаль, мы больш не аб'яднаныя. Я баюся, што Amadia turns. Амадзя паварочваецца і паказвае на бойку на сцэну, на тое, што адбываецца за ёю. Унізе вы можете пабачыць 6 іншых багоў б'юцца, нападаюць на адзін на аднаго. Кожны з іх спрабуе перамагчы. Over the centuries, Стагоддзямі void into this world прасочваючыся бездань у гэты свет змяніла іншых, пакуль яны гуляліся сваімі смяротнымі I расамі. fear it is too late for them. На жаль, мне падаецца, што занадта позна для них, для нас. Але ты, Фейн, Untouched by it all. але цябе гэта ўсё не кранула. The world needs a power to protect it. Гэтаму свету патрэбна сіла, каб бараніць яго. І ключ. You have fought. І ты з'яўляешься ключом, Фейн. Але ты паў так далёка, альбо нізка. Так, кіўнуць. Мы не адчувалі сябе цэлым шмат стагоддзяў. Трэцяе, сказаць, што мы, разлавацца, што мы не палі, нас адціснулі, і у гэтым павінны кароль. Glower. Што гэта такое увогуле? Злавацца? Не, я нават не ведаю, просто такое для мяне новае слово. Злавацца на не толькі так, як чэрэп можа. Табе не патрэбна нагадванняў. Сказаць, што гэта кароль павінна ў гэтым. Вядома, дзіця маё, але ўсё, што ты шукаў, гэта ведае. Сапраўднае злачынства гэта было твоё наказанне. І ты атрымаеш справядлівасць. Але табе у першую чаргу табе патрэбна вярнуцца ў загаворваюся. Раз, два, три. Але у першую чаргу ты павінен вярнуцца ў сусвет і збегнуць з гэтай выспы. Але ты вернешся больш моцным. Першы крок на тым, каб выправіць неправільныя, несправядлівасць у гэтым сусвеце. Я даю табе сваё благословленне, даю табе магчымасць благословляць таксама. Amadia stretches her hand out, and you feel a warm glow spread through your bones. You feel a sensation that you have not felt in a very, very Амадзя працягвае табе руку, і ты адчуваеш цёплы дотык, які распаўсюджваецца па тваіх костках. Ты адчуваеш штосьці, што ты не чуў вельмі даўно. Вельмі даўно. Ты, магчыма, заўважыў, я паспрабавала дапамагчы табе ў тваім падарожжы. Што я магу благословіць нават саму зямлю па тваімі нагамі. І зараз ёсць гэтая здольнасць у цябе. Але гэта толькі пачатак. Больш і вялікая моц цябе чакае, калі ты будзеш шукаць яе. І шукаць яе ты павінен. Але перад тым, як ты пачнеш, слова папярэджвання. Я заўважыла, што ты падарожнічаеш з граі гэтых нізкіх істот. Кіўнуць. Мы знайшлі іх вельмі insightful. Карыснымі, можна сказаць. Як можа злавацца чэрэп? Я таму не ведаю, гэта не трэба лезці ў кембриджскі слоўнік і ў ім глядзець на ангельскае значэнне. Я просто не стану гэтага рабіць, таму што не варта. Зноў жа, я спрабую, каб вы разумелі, я месцамі неправільна перакладаю. Я прям ведаю сам, што я неправільна перакладаю. Я просто падбіраю першы сінонім, які прыходзіць мне ў галаву, каб захаваць тэмп апавядання. Інакш мы з дакладным перакладам мы будзем сядзець над кожным радком, і мы нікуды не прасунемся, абсалютна. Вось, гэта вельмі важна. Мы ўсё ж такі на стрыме, а не перакладам займаемся, правильно? Дарэчы, была думка, што я гэта агучую зноў думку. Ёсць у мяне думка задладзіць на адным нейкім з тыдняў, які якраз будуць пасля серыі стрымаў па 9 Original Sin,
А зладзі серыю стрымоў просто буду сядзець перакладаць, таму што пераклад я сваю частку не паспяваю, астатнія ўсе файна робяць, цудоўная у нас каманда, усе робіцца, ўсё кожны дзень я бачу нейкія змены, людзі робяць, прям робяць. Вось, кожны дзень нешта дадаецца, і гэта прям цудоўна. Я адчуваю, што я лянотная задніца, якая ні халер не паспявае, але у мяне я не магу знайсці сабе часу, які як бы я мог пасядзець спакойна пазаймацца пару хаця бы гадзінак перакладам. Ну вось. І каб гэты час знайсці, я думаю, гэта рабіць на стрымах, таму што гэта вырашыць маю праблему адсутнасці часу вольнага. Вось. Пераклад 9 Original Sin 2 на беларускую. Аўтаматычны пераклад будзе нескладана зарабіць, але аўтаматычны пераклад як у такіх гульнях гэта праблема. Ну то бок яго патрэбна выпраўляць. Калі я гатовы заняцца тэхнічнай часткай, калі хтосьці будзе займацца потым рэдактурай. Вось. Я гатовы на сябе ўзяць адказнасць за тэхнічную частку, але в выпраўленні, вы бачыце, тут шмат прыйдзецца выпраўляць. Зараз можа быць трошкі лепей, шыішкі перакладаюць. Аўтаматычны пераклад з Гугла мы можам выкінуць, таму што там будзе складана. І ён будзе вельмі дрэнна. Ну, шыі, на жаль, некаторыя мастацкія творы перакладае лепей, чым Google Translate. Вось, Google Translate прасцей зразумець шмат у якіх выпадках. Але калі абароты ідуць хоць якія складаныя, Google Translate не можа ў гэта абсалютна. Вось, прям ніяк, таму трэба будзе падбіраць шышку пад гэта. Я магу гэта зрабіць, аўтаматычны пераклад тэхнічна хутчэй за ўсё атрымаецца. А я не за гэта перажываю, але выпраўляць там будзе яшчэ шмат. Таму калі хтосьці жадае, хацеў бы гэта зрабіць, але не ведае як тэхнічна, я магу для вам паспрабаваць дапамагчы. Магу паспрабаваць, я не ведаю яшчэ як яго рабіць, але я магу разабрацца і зрабіць вам. Ось. Просто што я буду толькі тэхнічную частку вам дапамагаць. Так, ладно. Таму што гульня файная. Ну, хацелася б. Просто што пакуль поўная загрузка наколькі магчыма на Disco Elysium, і я ніколькі не прыніжаю 9 Original Sin 2, але мне хочацца, каб існаваў Disco Elysium на беларускай прям вось файна. Вось каб ён быў прям файны. Пераклад, каб ён існаваў. Я ўжо шчаслівы, што ёсць аўтаматычны, таму што я сам гуляю з аўтаматычным зараз праходжу. І месцамі прям нармальна абсалютна. Просто прям некаторыя дыалогі з некаторымі персанажамі нармальна. Так, там ёсць з тэрміналогіяй паехаўшай праблемкі, калі ты разумееш ужо, як прыкладна аўтаматычны пераклад дзе памыляецца, то гэта ўжо нармальна ўспрымаецца, але дыалогі нават на звычайныя проста дыалогі нагадваюць. Але выпраўляць там усё роўна шмат. Усё роўна большую частку гульні патрэбна выпраўляць поўнасцю. Таму што вельмі спецыфічная гульня. Хутчэй за спецыфікі гульні. Нічога дзіўнага пасля таго часу, які ты правіў адзін. Я зноў працягваю размову з Амадзі, яна нам адказвае на наша падарожжа з жывымі. Але табе патрэбна быць асцярожным. Некаторыя з гэтых істот больш небяспечныя, чым табе падаецца. Яны абуджаныя, бога абуджаныя, я не ведаю, Godwoken, то бок тыя абраныя чэмпіёны іншых 6 багоў. А потым ёсць яшчэ тая, якую клічуць Лоіс. Яна штосьці іншае, штосьці жудаснае, змененае. Ты павінен баяцца яе больш, чым любых астатніх. Бо яны будуць ісці ўсімі тымі шляхамі такімі, як і тыя. Дарэчы, я, по-мойму, зараз абсолютно абсурдна. У гульне, калі вы гуляеце ў паці, вы ў любы момант можете аб'явіць бойку адзін аднаму. Я гуляў за Лоіс, по-мойму, так? І першы раз, калі мы гулялі 4 чалавекі, пасля гэтай, по-мойму, сцэны, можа быць яшчэ ў раннім доступе, таму што мне падаецца, сцэна была трошкі іншая, усе адправіліся вось у гэтае свае прадбачанне, усе маўчаць, поўная цішыня ў чаце, поўная абсалютна. Мы не, у войсе сядзім, і поўная цішыня, ніхто нічога не кажа. Праходзіць. Усе такія, ну што, як справы? Усе пераглядваюцца і, карацей, пачынаюць, па-моему, мяне атакаваць. Ну, по-моему, так. Типу, усе такі пераглядваюцца, такі, ну што, як справы? А мяне, по-моему, Лоіс, по-моему, папярэдзілі, типу,
Табе ніхто не будзе сябрам, ну вось типа такое. Вось і ўсе разгарнуліся да мяне і по-моему пачалася бойка карацей. Хтосьці стаў на мой бок абараняць, але мы па сутнасці перабіліся у гэты момант. Справа ў тым, што калі ты перамагаеш, то там па сутнасці просто цела можна ажывіць, то бок яно ні да чаго не прыводзіць гэта, ну як бы. Просто, каб вы разумелі, было вельмі складана ў паці праходзіць. Адна з прычын таму, што ты частку сюжэта губляеш бясконца. А другая палова праблема гэта якраз такі тое, што з-за таго, што другая частка раптоўна, гэта нейкая спаборнічаючая гульня, у якой ты павінен спаборнічаць з астатнімі, гэта ператвараецца не ў зусім звычайнае праходжанне, дзе вы разам катсцэнкі глядзіце. Не, гэта ператвараецца ў нейкі лютую херню, таму што усе становяцца, кожны персанаж гульца, якім яны не былі, становяцца чэмпіёнамі, так? І ім усім кажуцца вось гэтыя рэчы. Тут ёсць спаборніцкі элемент прямо до канца гульні. Мне вось гэта не спадабалася. Гэта той момант, калі ў гэтую гульню хочацца гуляць аднаму. Таму што я не жадаў ад гэтай гульні спаборніцтва. Я жадаў праходжання разам. А гульня такая: а вы канкурэнты, не давярайце, параною давайце, карацей. Усе адзін аднаму не давяраюць. Яны ўсе будуць ісці тым жа шляхам, што і ты, але яны не могуць дасягнуць канца. Ты павінен застанацца адзін з тваіх людзей, які можа трымаць сілу. Толькі ты, Фейн. She lays her hand on your skull, and you see it clearly. The others, the gods, Amadia, and you. You are her chosen. You are her godwoken. Гульневыя інтраверты руляць. Ну, так, нешта у меня телефон. Мне падаецца, телефон разрадзіўся. Дайце момант. Зараз телефон запускаецца, ён просто разрадзіўся, выйшла зарадка і зараз на пауэрбэнк яго паставілі. Трохі момант. Пакуль ён запускаецца, давайте далей чытаць. Я накладзе руку на ваш чэрап, і вы бачыце дакладна гэта іншых багоў, Амадзію і вас. Вы яе абраны, вы яе богаабуджаны. Я не помню, як гэта перакладаць, але пакінем так. Иди у сусвет с моим благословением, дорогие. Послухай мои слова и иди. Оп, вернулись. Тирлора, один из кем можно поразмовлять на тему этого. Благословленные галины, мы вернулись. Кожную секунду, проведенную в этом адском месте. Так. Была секунда... Что? Кожную секунду мы правялі гэтым жудасным месцы, была секундай, калі вялікі жолуд наблізіўся. А, ну, у сэнсе, што так, вялікі жолуд жа упадзе і расплюшчыць усіх. Вось гэта ўсё. Цікава? Гэта было цікава? Ты думаеш, што гэта было цікава, Кверкус? Ведаеш, што цікава? Глядзіце, як цэлы сусвет будзе апутаны каранями, вось, рутс, я слово такі выпадаць. Так, каранями дум. Ну, карацей, ўсё будзе знішчана каранями. Бачыць, як гэта гіганцкія расы ўсе падуць як лісты ў мароз. Чуць крыкі. Я не ведаю, што чым ты гаворыш. Я абсалютна спакойны. У любым выпадку. Так же, як гэты цікавы, гэты халодны жудасны ландшафт, Hellscape, гэта па сутнасці, ну, адскі ландшафт, можа быць.
Гэта не вырашае нашай праблемы. Мы тут, каб спыніць вялікі жолуд, не хавацца ад яго. Спытаць, так, выратаванне сусвета не простая задача, спытаць, як мы можам дапамагчы. О, ён дапамагае нам значна больш, чым ён ведае, Кверкус. Ён з катом сваім, са шкелетам кота размаўляе. Так, мне падаецца, там тэлефон павінен быў уже загрузіцца. Зараз будзе. Дайте момент. Яшчэ не загрузіўся, яму зарадкі не хапіла, каб загрузіцца, зараз трохі падзарадзіўся і можна зараз запусціць. Цікава, дарэчы, яго слухаць. У мяне з жывёламі размаўляў толькі Іван, але Лора не хацеў з ім размаўляць. Так. Будучыня сусвету залежыць ад нашай здольнасці, каб даследаваць заклён, каб абараніць Ревеллон. Вось што яны робяць. Нам трэба падарожніцаць скрозь землі, збіраць падказкі, эксперыментаваць з рознай магіяй і прыдумаць заклён, які абароніць Ревеллон ад яго лёсу. Ну, не лёсу, а са свайго знішчэння. Вядома, каб нам гэта зрабіць, мы павінны быць пазбегнуць, каб нас не з'елі прыслужнікі вялікага жолуда. І тут, дзе наш вялікі, дурнаваты шчыт становіцца карысным. Настойліваю, што мы можам рабіць проста больш, чым проста забіваць гэтых пачвар бездані. Кверкус. Ён думае, што ён можа ствараць магію на нашым узроўні. Я не ведаю, ці гэта міленька альбо сумна. Не, я не збіраюся дзяліцца нашай магіяй з гэтым. Мне без розніцы, як ён табе падабаецца, Кверкус. Ну, добра. Я не магу даць ім магію, але я магу навучыць яму, каб зрабіць... Так, але я магу навучыць яго, як ён можа стварыць адзін заклён, калі гэта будзе зробіць цябе шчаслівым, але толькі адзін. Так. Дайце-ка момант і зараз запушчу. Трохі момант. Ёсць, зараз вам. Оп. Ось, каточек вярнуўся. Вавёрка цягнецца, дакранаецца вашай нагі сваёй маленькай лапай, і вы адчуваеце, як ваш розум ачыняецца. Вы можете адчуваць сілы магіі і бачыць, як і вы можете аб'ядноўваць іх у новым спосабам. Ну вось. Ну зараз наша Пэт, божухна, питомец наш. Можа зараз наш питомец будзе мець хоць нейкія шансы на бойку. Так. Няма за што. Але, калі ласка, можам мы пайсці і далей працягваць ратаваць сусвет. Дзякуй, сэр Лора. У нас з'явілася Erratic Wisp Skillbook. Што гэта такое? Што я атрымаў? Дарэчы, тут ёсць шчыт нейкі слабенькі. Давайте-ка яго ифану. І гэта... А вось гэта яна наручная. Так, будзем разбірацца зараз зусім. Я стварыў заклён, які робіць нас шчаслівымі. Так, не, ён па тыпу заклён, ён свайго кота спрабаваў супакоіць, таму што кот такі, ну давай, можа, ім дапаможам. Ну, мы не чуем, што ён там кажа. Так, Фейну дадзім. Вось гэту палачку. Яна мацней за нашую.
Ось так. Так само дає інтелект. Можна. О, накладу там разу різні ефекти увогуле накладуватися будуть. Файно. Передаємо іфану гетта. Гет так само іфану. Гет так само іфану. А де, що мой там за здольність така? Гэта типу крафт мені отчинився, або що? Ингредиенты, магичная. Так. Где там есть что-нибудь? Панель крафта. Я ж не могу заклёны зараз об'єдновувати, не? Типу ось. А, заклёны ж можна об'єдновувати, я забывся вже. Типу ти береш 2 заклёна і ось реально можеш отримати собі ефект. А, про з'явлення Люцика. А, ну ось. Нема за що. Подаваємося шкелетному каточку. Так. Я тільки не зрозумів, ён нас типу навчив, давайте, може, почитаємо наш дневник. Хроніки. Так, глава другая уже трохи починається. Збегнуть отсюда Червоний принц, історія його, історія Іфана. А где признаки сопротивления, будучи Эльвендома? Это не тое. Эльвендом это у сенсі раси, ну, увогуле, раса ельфов. Так, кричачая, знайти Гарета, якого нам потрібно вирятувати. Артефакти тирана. Знайти рештку броні. А аура горить від серця тирана. Вона може бути занадто гаряча, каб її контролювати. Угу. І ось він перстенок, який належить ромбдою. Ті варто його увогуле пронати, я не упевнений. А де... Шкелетная рука гэтая, так и не знайшлі. Куды яна нас вядзе? Ладно. Я памятаю нават прыкладна напрамак, куды яна там показывала. Я толькі не зразумеў, ён навучыў нас нейкаму заклёну? Што адбылося? Калі ён такі, типу... Можа яна ў іншага персонажа? Давайте Фейна перанесем наверх на самое. Незручно трохи. Я не бачу ніякага заклёна. Я подумаў, ён навучыў нас нейкай магіі, але я нічога не бачу. У мяне ёсць благословленне гэтае, якое мне далі. За пункты крыніцы я магу благословіць пэўнага персонажа альбо паверхню. Я памятаю, што можна разліць ваду і благословіць гэтую ваду. І благословленная вада нас лечыць ад усяго, абсолютно. Ён накшталт кнігі дае. А я вось не бачу нічога такого. У меня новой кнігі не з'явілася. Там з'явілася быццам бы мне далі кнігу, толькі няма ніякай кнігі. Мой інвентар такі, як быў. Тирлора. То бок там з'явілася реально, типу, о, ти кнігу атрымаў. Толькі няма кнігі. Історыя сямі багоў. Історыя рыцара. Дык да просто няма. Не, гэта не то, што мы не развіты там недастаткова альбо штось такое. Тут просто няма гэтага. Мае заклёны для навучання вось яны ўсе, якія ёсць. Я прям гляджу іх і бачу нічога. У іншых персонажаў нешта на кнігі падобнае не бачу. Вось, не, ну гэта дождж. Гэта. Па самым новым. А, дакладна. Ось так, асартаваць. У мяне толькі філактэрыі гэтыя. У майго персонажа. У іншых персонажаў таксама проста пераданыя прадметы. Няма, прям няма, ну то бок. Просто не існуе.
Дзіўна. Вельмі дзіўна было. Ой. Схавай. Я тут тап час натискаю. Потому что мне чомусь падаецца, что на тап я павінен бачыць прадметы, только не бачу іх ні халеры. Так, а рука показывала. Я думаў, што я насамрэч прыйшоў туды, куды показывае рука. Рука показывала... вось яна вось тут была, дзесьці вось у гэтым месцы, і яна показывала скрозь вось гэтыя камяні. Я памятаю, што па лініі камянёў трэба глядзець. А, ну так, я не дайшоў вось сюды. Калі і будзе, то вось сюды патрэбна трапіць. Я магу тут скокнуць. Так, я могу тут скокнуть. Давайте мы прям скорот себе зробим. Так, телепортация усіх. По крыку. Оп, раз. Чакаем. Мы так уже зараз усіх перанесем. Ён дае рецепты, не заклёны. Так, у крафт идем. Рецепты. Бла-бла-бла. Руны гримуары. Не, это... А, вось. Ратик Висп. А можно поглядеть, что я надаю? У нас есть аэратургия, любая книга Хансмена. Добро. Скрутки. Ну, вось он один. Ну, давайте, да калі на Хансмена нешта выпадзе, тое, што паўторкай будзе, мы скарыстаемся гэтым, зробім сабе. Таму што аэратурга у нас ужо ёсць кніга, якая нам не патрэбна, па сутнасці. Прям просто я збіраўся яе прадаць. Заклёны, гранаты, стрэлы, дарэчы, можна было бы сабе зрабіць, можа быць. Гэта зусім... вось гэта можа быць цікавым. Мне ж маски патрэбна крафціць гэтае, так? Так, я забыўся ўжо, што гэта патрэбна. Толькі мне патрэбна орб крыніцы. Я ніводнага яшчэ не атрымаў. Цікава. Альбо я не атрымаў, можа я прадаў, можа я баюся, што можа быць я прадаў іх. Але малаверагодна. Ты можешь знайсці яе. Ну ладно. Тады ладно. Так, добренько. Давайте телепортуем далей астатніх по крыху. Просто каб не бегать далёка, нам прасцей просто потелепортаваць усіх. Ну, там можна скрафціць сабе одну, напрыклад, хаця бы эльфійскую. Так, таму што эльфійская трохі мы можам тады... ну так, нам трупы патрэбны яшчэ для таго, каб крафціць. Так, ёсць. Сіралору, я вось баюсь, што я яго... Не, я ж яго не заб'ю. Альбо я яго пакрыўджу, калі я так зраблю. Мне пытаецца, я пакрыўджу яго. Давайте так не будем рабіць, он же сам прыбежыць да мяне, правильно? Чырвонаму прынцу дадзім? Чырвоны прынц. У нас ты не можаш ужо тэлепартаваць? Не, яшчэ не ўмею. Шкада, трэба навучыцца гэтаму закрану, таму што пальчаткі гэтыя хутка стануць не актуальныя. Можа быць, ёй увогуле пакінуць гэта? Так, давайте ёй пакінем. Мае пальчаткі незначна лепей. У прынцыпе, так калі сказаць, то ў мяне і пальчатак-то не тое, каб шмат розных. Ну да ладно. Клянская тэлепартацыя. Яна валодае аэратургіяй, можа давайте ёй пакінем. Няхай так і будзе. Так, давайте у яе будзе, а я дам ад Лоіс. Дзе яна, Лоіс? Так, ты, калі ласка, аддай Фейну. Няхай у Фейна будуць. Фейн. Забирай пальчатки. Есть. Ну і все, і нормально. Няхай у яе будзе, бо у яе будзе больш пашкоджанняў.
Для таких моментів потрібен скіл на пересування. Ну хоча б телепортацію гэту покинуть. Так, Фейна на самий верх. Трошки перетасуємо, як ми звичайно. Ось. Блін, чому я тап натискаю замість Alt? Пояс. До речі, мені подається, ні водного у мене ще не було. Так, у мене увогуле ні водного не прануто. Давайте буде перше. Фізичну броню дає. А хто у нас увогуле самий низький по броні фізичний? Ну, в принципі, ні, нормально. Я дав тому, у кого доволі сумненько з гэтым. Ну, сюди рука показувала, так? Я сюди виключно для того... А, блін, слухайте. Я, подається, лухту нейку зробив, так? Тому що там якраз таки ось гэта крепость, мені подається, там і кричачі будуть. Ну ладно, уже поздно. Конечно, пересунемся таким же чином, як сюди прийшли. Опа. Куфор. Це подається якраз таки туди, куди нас і вяло, так? Віншую со стриком категорії. А до речі, а чому тільки зараз показується? Тому що стрики існують уже давно. Яны просто... Я не ведаю, що за холера. Альбо гэта тільки мне показується метаігорой. В будь-якому випадку віншую со стриком. A purple barrier hums as you approach. Так. sealing a chest inside a circle Рятові of бар'єри. stones. Так, я гляджу кожен день, але Twitch пише, що у мене один день. На неяк пару тижнів на усіх каналах почало показуватися. Справа у тим, що стрики існували вельмі давно. Гэта фішка, яка існує прям, ну, гадоў 7-8. Може бути, з самого початку ввогуле, як пункти гэты былі уведзены. Просто, може, толькі зараз інтерфейс показваць яго пачаў. Таму што ён павінен быў быць, ну, існаваць. Фіолетові бар'єри, як это, гучить хамс, ну таке хук робить. Я забувся, як. Мені в голову не приходить, як це передати. Пакуль, коли ви наближаєтеся, ён хавае унутры куфар у шэрагу старажытных камянёў. Сколар, агледзець дзіўныя сімвалы на гэтых камянях. The symbols will curse anyone that dares near. This chest Сімвалы праклянуць любога, хто наблізіцца. Гэты куфар немагчыма адчыніць, пакуль не развеяць гэтую магію. sand spills through the cracks Так, of the old містык давайте. Мы чуваем песню, якая у гэтым гуке. Уважліва прыслухацца. These are the dissonant notes of a curse. Гэта дысанантныя ноты праклёна. The barrier must be destroyed first. Калі вы жадаеце прайсці, бар'ер павінен быць знішчаны ў першую чаргу з самага пачатку. Так, з-за таго, што тут бочкі ёсць. Можа быць, мы падпалім гэта проста ўсё. Мне падаецца, гэта нармальная стратэгія. Так, захаваліся. Бум. Не. Як його зняти? Давайте докранемся. Sand spills through the cracks of the old stone. Докранемся. Unseen force tears at your shoulder. It yanks. Небачная сила разрываецца каля вашага пляча. Яна цягне мацней і мацней, спрабуючы адрываць вашу руку з свайго месца. Tastes like salt and ash. Dark energy surges across your body, eager to punish your greed. Так, ваш рот напаўняе і попел, і соль. Цёмная энергія знаходзіцца, як это, віхором закручваецца вакол вашага цела, жадаючы пакараць вас за вашу сквапнасць. Ладно. Няма ідэй пакуль.
Так, наконт 9 Original Sin 2 и пераможцы. Правильная идея подкидываешь, Вячеславич. Давайте зараз покрутим рулетку. У нас там проклён зараз хутенько пройдзе, лёгкі. Мы цэлыя яшчэ засталіся. Зараз давайте проклён. Божухна, што я кажу? Давайте рулетку покрутим. Поглядим, што мы будем глядзець у чацвер. Во што гуляць. Рулетка будзе? Вось зараз прямо будзе. Вячеславич подкинуў добрую ідэю. Чакай, ну у цябе ёсць не тое, каб шмат часу. Я зараз буду падрыхтоўваць. Я спецыяльна дам табе дадатковыя некалькі секунд. Я буду дадаваць нам колер, вось гэта ўсё. У вас апошнія моманты, нагадваю ва ўсіх. Каб закінуць яшчэ больш на свае гульні, якія вам падабаюцца. Давайте я дам, ну, з таго, што я так вельмі знянацку. У вас ёсць літаральна, давайте хвілінку дам. Каб нагаласаваць на тое, што вы калі жадаеце, можете, у вас ёсць хвіліна літаральна, зараз адлік сам сабе паставлю. Так. Сёння эстонская рулетка. Ну, пакуль не закидываю, спецыяльна не закидываю усе гульні, таму што у вас ёсць яшчэ магчымасць змяніць на рулетцы. У вас застаецца яшчэ 10 паўхвілінкі. Давайте пакуль чакаем, я распавяду тым, хто не ведае, як гэта працуе. Рулетка, у нас ёсць спіс галасавання, ён звычайна справа зверху, зараз ён закрыты, таму што мы на рулетку пераключыліся, так? Пераможца 9 Original Sin 2. Ну, паглядзім. Дык вось, у нас ёсць спіс галасавання. Кожную пятніцу, як сёння, мы гуляем у тое, што перамагае ў гэтым галасаванні, то бок апынаецца у топ-1 у чацвер, а 12 па Польшчы. Бо гэта ўсё ад майго камп'ютара ідзе, таму і 12 па Польшчы ідзе, так? Вось, гэта зараз у Менску будзе 14. Вось. Дык вось, тое, што перамагае ў чацвер, тое мы гуляем у пятніцу. Але у чацвер мы гуляем у тое, што перамагае проста са спіса галасавання. Любая гульня ў спісе галасавання можа перамагчы, акрамя калі гэта нешта патрабуе падрыхтоўкі, напрыклад, кааператывы нейкія там, ну, то бок, альбо тэхнічныя нейкія складаныя гульні могуць быць туды трапіць, ну, могуць выкідвацца за гэтага. Мы зараз павыкідваем каапы розныя, вось такое. Вось. Я просто зачытаў каментары, гэта у нас пераможцы пакуль няма. Дык вось, я зараз гэтую думку скончу. Мы гуляем у тое, што вы, па сутнасці, выпадаем на рулетцы з усяго спіса галасавання. Ну, амаль выкінуўшы некаторыя проста варыянты, якія мы не можам. Так проста пагуляць у чацвер, таму што патрэбна збіраць людзей, напрыклад, складанасці свае. Але шансы ёсць ва ўсіх. Пры гэтым, чым больш пунктаў у гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Таму мае сэнс закідваць пункты, нават калі вашая гульня мае мала пунктаў, ўсё роўна мае сэнс закінуць іх, таму што гэта падвышае верагоднасць, што яна пераможа. Так, добра, я зараз закіну нашыя гульні, якія ёсць. Дадаю ў спіс, зараз выкідываю нашыя каапы. Вось гэта у нас каап. Эліас у нас каап. Ой, блин, я нешта не тое выкінуў. Так, давайте, я могу очистить лист? Я нечто не то тыркнул. Ось так. А далее, зноў. Гэта... Эліас. Я там Devil May Cry выпадкова націснуў не тое. А ці... Няўжо так мала каапаў засталося? Без арыгана гэта таксама, дарэчы, каап, таму што гэта будзе, я паспрабую кагосьці яшчэ. Не, пачакайце-ка, Don't Start Together? Так, гэта па тыпу кагосьці, проста каап агульны, калі кагосьці я знайду на гэтую справу. Вось, увогуле, мне падаецца, два варыянты, яны сойдуцца да аднаго і таго ж. Дзесьці яшчэ быў? Вось он, Rimworld. Вось, усё, падаецца, усё.
на гэтым. Я перамешваю нашы варыянты, каб пакінуць трошкі больш драмы. Альбо можа пакінуць... Не, давайте больш драмы. Больш драмы. Яно ніколі не ведаеш, што выпадзе тады. Добренько. Ну што, паехалі. На Dreamfall The Longest Journey трапляе ў нас рулетка. Давайте я пагляджу колікі у яе балаў. Dreamfall. 10 тысяч у Dreamfall. Даволі солідная колькасць. Паважаная такая. Давайте я дадам нам пераможцу яе. Новы радочак сярод пераможцаў. Гэта у нас 88-я пераможца. Dreamfall з 10 тысячамі. Раз, два, тры. Ёсць. І дата сённяшняя. Гэта значна важней. Давайте буду улічваць, што яна 12 перамагла. Усё роўна не закідвалі на яе за апошнія паўгадзінкі. Добра. Атрымліваецца ўсё. У нас ёсць пераможца. Што гэта за галавін атрымліваецца? Нармальны галавін. Мы добра бавім час. Шатаут адразу на Nine Ravens атрымаў. Вітаю ў чаце. У нас на гэтым месцы нармальна так пужалак было. За апошнія паўгады, мне падаецца, столькі не было. Ось. Завітвайце да Nine Ravens, файныя стрымы ў яго. Калі малюе, калі ў жахі гуляе, калі кіно глядзіць. Ось, сам, на жаль, я не паспяваю на стрымы, бо працую, звычайна, ў гэты час. Ось, альбо домашнія справы нейкія раблю. Так, ці ёсць усё? Мне падаецца ўсё. Я вам спіс не абнавіў. Для вас выглядае яшчэ спіс па-стараму. Давайте я... Оп, у вас спіс абнавіўся, пераключаемся назад на Divinity. На Titan Chaser адправляецца 2500. Дзякуй вялікі. Кінапрагляд сёння будзе. Вось, завітвайце да Nine Ravens. Нагадай, калі ласка, твой час, бо я звычайна гляджу, калі ты стрымеш, што ты ў 9 дакладна ёсць, але я проста гэта для мяне, калі час я магу штосьці паглядзець, таму я не ведаю нават, калі ты пачынаеш зараз. Ось, таму, калі ласка, можаш распавесці, як і калі ты пачынаеш сёння, а можете жахі разам з магільшчыкам паглядзець. Ты ж жахі будзеш глядзець, правильно? Я ж так спадзяюся. Там жах у тым, што мы за ўвесь стрым толькі з адным НПС паразмаўлялі. Нешта... Што за халера? Так, а як гэты праклён тады зняць? Ну, я як бы бачу гэтую штуку, так? Але праклёны я зняць не ведаю як. Можа, мне патрэбна крыніца для гэтага? Нейкая. Можа быць, гэтае благослаўленне мне патрэбна. Ну, тыпу, скарыстацца благослаўленнем на яе. 1 перавялі, таму зараз 9:30 па Беларусі пачынаю. Вось, карацей, арыентуйцеся. Арыентуйцеся на гэты час. Сёння будзе. А калі не сакрэт, што збіраешся глядзець? Што? Душа нейкая. Можа адчыняць гэты самы дзверы ў лабірынце. Але ў гэты момант яна будзе знішчана. Дарэчы, у майго персонажа... А, вось яна. Вось ён заклён. А я з трупа магу вось гэта выцягнуць? Шкілета. Оп! Крыніцу атрымалі сабе. Шкілет быў развалены за гэтага. Можа быць, я не ведаю, благослаўленне накласці паспрабаваць на тыя камяні. Просто так. Ну, можа быць, гэта дапаможа. А, зараз сабіраеш. Добра, добра.
От гулях няма куди спяшацца на 300 плюс гадзін. Ну так, насамрэч. Не, у нас нармальна, мы там бойку і з браку, ну, совішча Бракуса Рекса і пабачылі гэтых самых багоў мясцовых. Нормально мы тут нарабілі. О, благословленне спрацавала. Metallic squeal. A one-armed skeleton clad in a pristine coat unfolds Так, himself near скрыня адчыняецца з металічным грукатам. Шкілет з адной рукою у прыгожым гэтым клад. Ну, карацей, pristine coat. Як яна? Ну, карацей, прыгожая не сукенка, як яна, блин, словы сёння. У адзенні прыгожым, ладно. З'яўляецца знутры гэтага куфара. He rolls his neck, aligning Ён хрусціць сваёй шыяй, выраўнівае сваю спіну і чэрап у доўгім крахцячым хоры. Ну, тыпу, ён усё крахціць у ім. Капітан Сек Запар. Кажы, о, у мяне ёсць яго гэтая. Яго філактэрій. Я магу яго разбіць. Вось, ну, то бок я магу разбіць філактэрыю, і тады ён знікне. Спытаць яго імя. Капітан Сек Запар. Рабаўладальнік тых самых акіянаў, ну, марэй. Прыслужнік караля крыніцы. Кароль крыніцы, нагадваю, гэта Бракус Рекс, які, па сутнасці, на гэтай успеў усім кіраваў. Дзякую табе за твою дапамогу. А зараз я падзякую цябе за твоё жыццё. Так, сказаць яму пачакаць. У нас яго шклянка душы ёсць. А мы абмяняем яе на яго сукеначку. Так, перакананне. У нас ёсць вельмі моцная штука для пераканання, так? У нас ёсць... Просто можна напужаць яго сілай, інтэлектам прапанаваць яму гэты самае помсту. На Titan Chaser адправляецца 1000, дзякую вялікі. Памяць, сказаць, што рэчы змяніліся, пакуль ён быў у гэтым куфары. Нам патрэбна шмат чаго яму распавесці. Альбо просто перакідваць з рукі ў руку яго шкляначку душы. Ён не можа нам пагражаць. Ну давайте, карацей, я вось зараз захаваюся. Пробую яму просто перакідаць з рукі ў руку яго шкляначку душы. Не атрымалася. А патрэбна было ўсяго 2, там, мінімальнае просто. Я загружуся, ладно. Я буду карыстацца сваімі здольнасцямі, давайте. А то я такі, блин, зараз інтэлектам мы будем давіць на яго. У нас інтэлект просто гіганцкі. Інтэлект. Мы можем дапамагчы адпомсці таму, хто схаваў яго ў гэтым куфары. Не атрымалася. Наше перакананне. А патрэбна было 3. А божухна. То бок наш інтэлект у гэтым... Блин, я не разумею. Нам патрэбна, па сутнасці... Я просто не зусім разумею, як сістэма пераканання працуе, так? Яна працуе ад таго, што моя здольнасць як бы уплывае, але неяк не вельмі шмат. Гэта, па сутнасці, зніжае просто складанасць праверкі. Просто інтэлект, вы бачылі, складанасць 3. Спрытнасць, якой у мяне няма, складанасць была 2. Вось гэту давайте спрабуем, якая складанасць там была. Там 2 таксама. Я не магу яго пераканаць тады. Калі ў мяне няма пераканання здольнасці, то я яго пераканаць просто не здольны. Лухтанейка. Ну вось, у мяне перакананне просто 1. Што мне з гэтым рабіць? Скажіце яму пачакаць, у нас яго ёсць склянка душы. Няхай скажа. Я заберу абедзве. Давай, які, блин, пірат. Прям, падымайце, сабакі. Заверыце гэтую рыбу у... Take this fish to the filleter. Гэта, карацей, нарэшце гэтую рыбку. Ну ладно, бойка пачалася. Ну і хрен з ім. Пераканаць яго не атрымалася. Мы маглі бы разбіць шклянку. І мы просто Слухайте, а калі мы зараз літаральна кінем шклянку на зямлю і разаб'ем яе?
Ну, я зараз за свайго... А, давайте за Іфана. До речі, я ж можу те ж саме за Іфана зробити. Там є складаність розум на кожен адказ. А яна просто як мені дапамагае абіранне здольнасці, типу інтэлект, ось гэта ўсё. Навошта яны як варыянты розныя? Яно дае нейкія бонусы альбо не, я не магу зразумець. Просто па выглядзе ніякіх бонусаў няма, ёсць толькі перакананне як здольнасць. І ўсё. Адсутнічае больш што-небудзь. Так, давайте возьмем шклянку яго. Дзе ён там? Оп. Я не могу просто так. Now is not the time for that. Так. Ифану передать? Ифан, ты можешь выкинуть ее? Ось, пункт дзеяння. Now is not the time for that. Не могу гэтага зрабіць. Ты можешь атаковать яе просто. Ось. І бойка не скончылася? Ладно. Я не разумею, тады як гэта працуе. Давайте тады загрузімся. Калі няма ніякай розніцы ў бойца. Таму навошта мне знішчаць яго шкляначку, правильно? Просто я думаў, гэта яго адпусціць. І ён нічога нам не зробіць ужо. Загады капітана ён прызывае шкелетаў яшчэ. Ну ладно, халера з ім. Якога вы ўзроўня? 6-га. А ў мяне каманда ўся моя... яны 7-га. Ну, в прынцыпе, яны павінны быць даволі лёгкія для мяне. Зноў жа, робім гэты падыход. Выносім аднаго нейкага. Давайте вось гэтага. Усе могуць дацягнуцца да яго. Так. Раз такая штука. Таран. Апрокинули яго. І ударам яшчэ зверху. Няблага. Зараз паляпшэнне усе бафы накидываем на нашага Фейна. Ён таксама будзе паляпшаць усіх паблізу. Ці варта мне карыстацца... А, вось гэта нельга накладваць яго нормально. Давайте чела на зямлі гэтага падпалім. Ну і цудоўна. Няхай гарыць. Далей магічную броню наклад... А, да рэчы, можа быць, з магічнай бронёй варта было бы... Не, нікуды падыходзіць не будзем. Накладванне статусу. Паскарэнне на ўсіх. Натхненне на ўсіх. І рэгенерацыю на Лоіс. Боже, выбухнула яка? Под нами усімі. Ау! Не падабаецца. Не падабаецца. Не-не-не-не. Нормально нам вынесли так усё здароўе. Можа хопіць хадзіць, а? Калі ласка. Так, Іфан. Давай добівай хаця бы гэтага. А, блин, у яго якраз таки броня зараз з'явілася. Яго лепей магіяй дабіць. Давай тады пераключымся вось на гэтага чала. Ау. Балюча яка? Мінус персонаж, мінус Іфан. Іх просто шмат. Пакуль самае балючае тое, што іх просто шмат. О, блин, я не тое наці... О, я хацеў не тое зрабіць. Я хацеў па зямлі ударыць. Лоіс, абаронная яе. Трэба было яшчэ, можа быць, з круткам скарыстацца і падняць Іфана. Таму што Іфан вельмі шмат пашкоджанняў наносіць. Атрута была накладзена. Ну, атрута, у прынцыпе, гэта тое, што мне і патрэбна. Я не супраць.
Супернова занадта жирна будзе зараз. Давайте якраз такі Іфана падымем. Іфан, падымайся, вось тут. І раз уже у нас есть такое, то давайте мы паспрабуем забраць душу вось у гэтага. Я мне цікава... Неправильная цель. А, ну правильно, яны ж мёртвыя, у іх няма крыніцы. Адкуль яна у іх будзе, яны ж мёртвыя. Не можем рухацца адсюль. Прыкінуцца мёртвым? Ляжаць тут просто. Оп. Прыкінемся мёртвым. Конец хода. Ау. Так. Што я магу за яе зрабіць? Асляпленне не дапаможа. Вада. Насамрэч вада ось зараз. Патушыць? Гэта ў першую чаргу. Па-другое, падняць магічную броню на яе жа. Гэта здымець статусы з яе. Пасля гэтага можна тэлепартнуць каго-небудзь з ворагаў пабліжэй, каб нам было прасцей, але не ўсе яны... Мало кому мы знялі магічную броню, не падыдзе. Давайте тады маланкай просто паспрабуем гэтага дабіць. Не-не-не, не дабівай Іфана. Іфана зноў дабілі. Элементальная стрэлы ўзяў сабе вораг. Не падабаецца. Есть у меня что-нибудь гэткое? А прокинули гэтага ворага, до таго не дацягнуліся. На жаль. Подойдем бліжэй. Працягваем прыкидывацца мёртвым пакуль, але можна ўжо ў прынцыпе падняцца. Так-то. Гэты чел згарыць на сваім хаду і так. А вось гэты вораг будзе нам пагрозай. Блин, складаная бойка. Нечакана. Супернова не падыдзе. Працягваю прыкідвацца. Блин, гэты чел атрутай кідаецца. Так, Лоис, калі ласка, можа быць асляпленне, яно праб'ецца, яно можа прабіцца, дарэчы. Альбо я лепей кіну на кагосьці, хто больш удала, можа быць, пашкоджанне атрымаць. Вось ты, напрыклад. Трохі куфар пашкодзілі. І адыдзем зараз. Напэўна, перакананне дае зніжэнне складанасці, але адпаведны скіл патрэбна ўсё роўна мець высокі, таму лепей ісці праз свой галоўны скіл у перакананні. Тут дрэнна, што іншыя персы не могуць дапамагаць у перакананні. Ну, трохі ёсць такое. Яна трошкі такая нейкая нязграбная, але зноў жа гэта выбачальна. Гэта не самая простая тэма ўвогуле ў гулі. Так, гэты чел будзе жывы яшчэ, ён нават паходзіць там пазней. Я пакіну на Лоис забіць яго. Гэтага чела я просто спыню і буду працягваць біць. Так, за свайго персонажа можам падняцца і пачаць біць каго-небудзь. Супернова... Не, занадта блізка. Твае яшчэ ёсць. А яшчэ у тебя нейкая дрэнная пастаноўка на пачатак бою, усе ў кучу. Калі дрэнная ініцыятыва, ёсць шанец злавіць у твар атаку на па плошчы. Ну, як бы разлік на блізкая пастанову гэта на тое, каб паставіць на ўсіх статусы, ну, паляпшэння, ну, тыпу, лячэння. Вось гэтае. Іфан? Яго зноў падымем. І зараз я просто даб'ю гэтага чала. Каб ён просто выпаў з ініцыятывы ўжо, ладно, халяра з ім. Мяне неяк засмуціла, што у Лоис стартава няма пераканання. Яна ж бард. Ну, дарэчы, так, было б лагічна, каб яе было. О, гэты чел. Ты там у...
Чекай, у яе посох падаецца водны, так? Водны. А чаму ён не мокры? Чаму яго нема статуса мокры, калі ён у вадзе стаіць? Это трошки дзіўна. Давайте на... А, на Ифана занадта далё... Ай, блин. Я Ифану ніяк дапамогчы не магу. Давайте. І гэтага перанесці мне не атрымаецца, так? Хотя бы закинули далей. Да, бляха. Івана просто забивають і забивають. Я просто згубив 2 скрутки. Да його ось літерально ось ти просто взяв піромант, пробіг усю дорогу і спеціально до Іфана. Божухна. Давайте на этом сконцентруемся. До того мы не дотягнемся в любом выпадку. Лоис, живи. Сколько можно ходить? Чел. Успокойся. Хопить. Хопить. Походи, хопить. Ось на той хлопцов. Так. Давайте собі отруту створимо. Да, больше пунктов денег не копить. Так, він зняв собі статус горення. Узмацнив себе. Еще больше ауешными атаками по земле. Так, регенерация. Лоис, коли ласка, ти себе ратуй. І вось гэта яшчэ будем накладывать и регенеровать. Плюс вось так. Минус чел. Цудоўна. Блин, фаербол. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, минус Лоис. Не, давайте ведаеце, что мы загрузимся. Это лухтанейка. Я думал, что это будет легкая бойка. Ні халера, яна не легкая. До речі, яны зараз групаваны не так, як я іх расстаўляў. Вось гэта тое, што зараз яны размясціліся, гэта не моя пастанова. Іфан зараз прыбег наперад, і ён павінен быць з самага заду. Лоис павінна быць у баку. Яны зараз стаяць не так, як яно стаіць. Я зараз покажу. Фармацыя. Вось такая яна павінна быць. Іфан павінен быць, халера ведае дзе. Лоис дальше можна вось так паставіць. Лухтаненька. Ну, типу, яно прям абы што. Зараз. Іфан робіць зусім не там. Яны просто ўсе такія, а давайте-ка мы абдымемся ў пачатку бойкі. Адразу хераць супернову, дык суперновым па ўсім маім пройдзецца. Так. Я прабягуся вось сюды. Давайте вось гэтага афокусіць, ён шмат пашкоджанняў нанёс за ўвесь час. У папярэдні раз. Давайте і хамелеона яшчэ Іфану. Упершыню мне гэта спатрэбіцца. То бок тое, што яно зараз размешчана, гэта просто... Ну, я, дарэчы, ні раз і ні два заўважаў. Гульня час часу мне персонажаў просто такая... Я перастаўлю іх абы як у пачатку бойкі. Абсалютна не звязана з тым, як я паставіў. Абсалютна ігнарую мяне. Абарону. Абарону давайте, дарэчы. Лоис дадзім. Вось, узмацненне брані. Я на цэнтр нашай тактыкі, насамрэч. Это вельмі важна. Таму што мой разлік на тое, што каб яны стаялі не вельмі далёка адзін аднаго, то бок мае магі, якія накладваюць рэгенерацыю брані, яны стаялі плюс-мінус у цэнтры. Вось, каб яны маглі гэтым карыстацца ўсе. Але нешта ідзе не так. Вось ты у мяне будзеш... І трэба дайсці. Так. Давайте за Лоіса дайдзем пасля таго, як накладзем вось гэты холад. Это регенерация магічнай броні на ўсіх.
ветер і натхнення. І за один ход, вось гэты, мы адыходзім назад. Каб яны не так моцна білі па плошчы. Ударыла двух, атрымліваецца зараз. Ну, ўжо лепей. Трохі. А, першым я вынес ваяра якраз таки, што цікава. Так, я не разбегся дастаткова. Літаральна адным заклёнам можна дацягнуцца. Это дапамагло, але ніяк. На адным выпадку толькі дапамагло. Так, няхай страляе, цудоўна, што страляе по майму рыцару, бо чырвоны прынц можа вытрымаць шмат. Я, можа, стрэлы полымя возьму сабе, вось так. Я адыйду вось сюды, таму што так я гарэць не буду. І вось гэтага ваяра я пазбаўлюся. Я яму буду атакаваць. Можа, надышоў час Люцыка падняць? Не-не-не, Люцык нармальна спіць. Ён карысны, пакуль адпачывае. Ау. Давайте вось так. Выб'ем іх ваяра. Мінус один ход. Да таго рывок пакуль карыстаць не будзем. Кінем шчыт. Так, кінем шчыт. Ось гэта паскора на іх. Атрута. Наклаў на двух. Добра, няхай працягвае накладваць. Сюды фаербол. Нормально. Гэты палае, гэты адышоў. Зараз мы трошки далей. Вось сюды станем. Атруту я магу. Атруту на ворага я накладу. Пры гэтым хутчэй усё палыхне ўсё, і гэта нашкодзіць Лоіс. Давайте, все равно бахну. О, блин, я отрутил. Боже, я забыл, что же яны ж андеды. Я только полячыў яго. Так, Лоіс, регенерацию на сябе і магічную броню на сябе. У першую чаргу, а потом будем глядзець. Я дурны, я полячыў ворага зараз. Каб вы разумелі. Оп. Адразу застанілі чел, таму што ён у ваду наступіў. Маланка дапамагла. Так. Іфан. Іфан, ты у нас плюс-мінус у парадку. Давайте настрэльваць далей гэтаму чалу. Оп, раз. І вось гэтаму. Іфан прям асноўны ДПС каманды. Астатнія такое дадаюць, але вось пашкоджанні, прям прамыя пашкоджанні вот ад яго ідуць. Так. Да таго я не дацягваюся. Што бы мне такога зрабіць? Пірамант ёсць. Давайте вы... Ну, добра было бы выносіць тых, хто слабыя. Вось тое, што я казаў. Падаем шчыты. Дальнабойнай атакі няма. Адправім нашага рыцара. А, ён і пайсці нікуды не можа. Ладно, тады адпачывай. Выбар усё роўна адсутнічае. Так, і прабілі пад магічную броню. Вось гэтага чала дабіваем. Ёсць мінус яшчэ вораг. Зараз павінна пайсці прасцей. Некалькі ўжо вынесена. Тэлепартацыя. Ты, калі ласка, упадзі вось сюды. О, я не ў той бок кінуў. Трэба было бліжэй да рыцара свайго гэтага закінуць. Ладно. Асляпленне не спрацуе. Давайте хотя бы так. Элементальные стрелы. Зараз он огнем пачне стралять. Цудоўна. Что я могу, что я могу? Давайте настрелюсь ему в спину. Оп. Неблаго.
Чырвоны прынц. Рывком мы нічога не зробім, але куды я магу рывок зрабіць? Файненька, так. Мне падаецца, туды наверх я магу даляцець, не? Надто далёка. Але, калі я падыйду, ты зможаш аббегчы? Давайте на один пункт падыдзем, вось сюды, ў гэту напрамку. Вось так. Усё яшчэ занадта далёка. Ну, рывок тут уже не той, каб дапамагае нават. Просто такой, ну, звычайнай атакай. Няхай ён займаецца нашым чырвоным прынцам. Чырвоны прынц дастаткова самастойны, ён можа сам даць рады там. Так, ты, давай, можа быць, цябе даб'ем. Згарэў на працы, усё цудоўна. Так, гэта заклёны ёсць. Лоіс, калі ласка, магічную броню падымаю у сябе, навокал нікога, на жаль, няма. Заморозили нават ворага. Адзіная праблема... Не, нормально, я магу настрэльваць яму зараз. Спакойна. Ты далеко ад мяне. Чаму? У сэнсе, цэль заблакаваная. Зразумеў. Калі я вось так зраблю, і рывок. Не, усё роўно заблакаваная. Ах ты ж пачвара, а? Ладно. Просто б'ем. Ён фаербол в упор літральна скарыстаў. Яму няма куды бегчы па сути. А, не, ёсць куды бегчы. Я думаў, і тут уже канец, і ён не пройдзе далей. Вы же пачвара, задзяўбаў там. Ладно. Паскарэнне. Я думаю, паскарэнне ў гэты раз я кіну на Ифана. Каб ён больш хадзіў і часцей. Атруту я накладу... Не жадаю. Панем. Оп, цудоўна. Мінус апошні вораг, перад апошні вораг. Застаўся толькі адзін. Каб не гарэць, забяжым у ваду. Цудоўна. Ты ў нас з паскарэннем і можаш прабегчыся вось сюды. Зацягнешся? Нормально. Ёсць. Мінус і гэты вораг. А куды падзеўся гэты чэл? Ён жа тут быў, правильно? То бок ён выклікаў міньёнаў і вырашыў не змагацца і нават не з'яўляцца па сабойке. Цікавы выбар. Ладно, я думаю, мы з ім яшчэ сустрэнемся. Книга. Что там у книзе написано? Так. Давайте хутенько, з-за таго, што тут шмат тэксту, але гэта можа быць важным, я хутенько пачытаю. Угу. Карацей. Угу. Ён расказвае пра тое, што Бракус Рэкс задураў яго ўсё, з ім з сабою, у яго ёсць толькі што пісаць, кніга і пяро, і плашч яго. Але ў яго ёсць вельмі моцныя нейкія рэчы, вопратка, што ён кажа там, шляпа, абутак. Гэта тое, што вельмі моцна нейкія артефакты, якія дазволяць яму кіраваць, ну, любога падпарадкуюць яго волі.
Ніхто не будзе кіраваць надо мною, і дакладна не кароль крыніцы, ён ненавідзіць Бракуса Рекса. І ён схаваў нейкай пячоры за дзвярыма, які размаўляюць. Толькі чакаць і не забыць. High and hail wavestakers. То бок, па сутнасці, у мяне ёсць інфармацыя, што дзесьці ёсць яго пячора, і ў гэтай пячоры ёсць дзверы, якім можна паразмаўляць. Асталось толькі знайсці гэтыя дзверы. Нам трэба. Так, згодна. А я магу хуткае перасоўванне скарыстаць зараз? Альбо яно ніяк у... О, я магу хуткае падарожжа выкарыстаць. Давайте ім скарыстаемся. Таму што гэтая тэрыторыя, гэта тэрыторыя крычачак. А я так і не знайшоў, дзе знаходзіцца... А, вось, гэта я не туды залез. Добра, давайте вернемся ў лагер. Оп, не тое, не тое, не тое. Вернемся ў лагер. Там я просто памятаю, што вось гэты замак і калідоры гэтыя, гэта там крычачыя будуць, наколькі памятаю. Нават калі я памыляюся, мы вернемся туды просто пазней. Я просто падышоў з іншага боку туды ўвогуле. Давайте прададзім рэчы. Іфан, ласка, размаўляй. Так, прадаем адразу тое, што збіраліся прадаць. У яго ёсць 1000 залатых, так? Мы так і пакінем пакуль. Вось гэта яшчэ дадзім наверх. Вось гэта. Вось гэта. Вось гэта. Вось гэтыя рэчы яшчэ. І шчыт гэта, хутчэй за ўсё, нам не спатрэбіцца. І тады 1500. І мы можам, у прынцыпе, набыць у яго што-небудзь. Напрыклад, заклёны некраманты ёсць, якія я так і пакуль не маю нічога па некраманты для Фейна, калі я збіраюся вучыць яе. Ну, давайте пакуль, няхай проста дасць нам грошы. Прадалі ўсё. Зараз я трохі пагляджу, што ў нас ёсць для параўнання, так? Броня для геаманта ўвогуле. Неблагая вельмі. Вельмі неблагая броня. Яшчэ адна на сілу, якая хутчэй ўсё слабей за тое, што... Не, ўсё мацней. Слухайце, можа быць, давайте замест вось гэтых прадметаў мы розную броню панабываем у яго. Мне падаецца, магічная броня, нават мне падаецца, яна будзе вельмі моцная для мяне. Так, яна хоць і выглядае тыпу простенька, без ніякіх магіі, але яна прям моцная. 2 броні магаў мы набудзем, так? Давайте за яго. Так, раз, вось гэтыя 2. Гэта прям моцнае паляпшэнне, гіганцкае паляпшэнне, самае вялікае пакуль. Далей. Вось гэту фізічную броню для геаманта, для нашага жа Іфана, якога зараз забівалі актыўна, мне гэта не падабаецца. Давайте возьмем яму. Гэтая броня пакуль пакінем як ёсць, таму што не такая праблема ў нас з выжываннем нашага ваяра. Вось гэта абмяняем. 1490. Амаль усе грошы, якія мы зарабілі за прадметы, мы назад зараз атрымаем. Ну, у сэнсе, ён назад атрымае. Абмяняліся? Каб реально базово палепшыць. І вось гэты шчыт 55-38 у мяне, ну, слабаватае паляпшэнне ўжо. Ужо не настолькі эфектыўнае. Давайте раскідаем гэта па прадметам. Ну, у сэнсе, па персонажам. Броня для чырвонага прынца. Гэта не старая яго броня? У мяне ўжо ёсць для чырвонага прынца броня, я проста не скарыстаўся. Ну добра, цудоўна, тады ў мяне нармальныя... Зразумеў, чаму я не апрануў. Так, гэта ж сэрца тырана, гэта тая, якая мяне, блин, падпалівае. Упс. Пакуль пакінуў гэтае сэрца тырана, а астатні буду апранаць. Лоіс, калі ласка, вось гэта. Прям моцна. У 2 разы броня амаль урастае. Ну таксама гэта вялікая розніца. Хоць і магічныя эфекты там згублю. І вось гэтая броня, калі ласка, Іфан ты апрані. Яна хоць і геамантыю паляпшае, але мне пофіг. Больш абароны будзе.
Так, ну і базава, я скажу, гэта павінна стаць усё значна прасцей. Таму што і броня гэта прям супер важная рэч у гульні. Уся увесь геймплей, па сутнасці, вакол брані і двух тыпаў брані круціцца. Наверх я магу яшчэ што-небудзь набыць, у мяне ёсць 2350, Looks up from his work and grins. але я не настолькі ўпэўнены. Бландсакер. Персанаж пачынае паглынаць крывавыя паверхні вакол іх, вяртаючы сабе здароўя. Чым больш крыві, тым больш яны палечацца. Няблага. Але зноў жа некраманты, пакуль мы не ведаем, пакуль не будзе ўзроўня, няма ніякага сэнсу. Я магу пачакаць тады, я магу проста дачакацца моманту, калі мне гэта будзе актуальна. А вось гэтую браню ўсё можна і прадаць. Мантыя магістра мне ўсё роўна ніякага, ніхто не падумае, што я магістр за гэтага, ніякай маскіроўкі мне не патрэбна. Так, давай монетки назад. Нормально. Можа быць, што-небудзь у кагосьці завалялася яшчэ? Не? У нас можна прадаць было бы. А не, нічога такога і няма. Ладно. Няблага. Пойдзем зараз тады далей даследаваць выспу. У нас ёсць яшчэ дзе там пахадзіць. Я памятаю, што там гэтая выспа, ну, канкрэтна гэты апошні кавалак, ён прям поўны розных боек. Вось чаго-чаго боек тут хапае. То бок мы ўжо, па сутнасці, асноўную як бы частку выканалі, там, дзе размовы ўсе былі. І вось зараз пайдуць толькі бойкі да амаль да самага канца. Ну, там Гаррета яшчэ выратаваць, які лідар паўстанцаў. Я думаў, што ён там, у ту напрамку. Ось тут бойка будзе. Свінні гарашчыя, так. Это таксама Бракусам Рексам нешта праклятыя людзі, альбо хто. Тут будзе сумная, калі я не блытаю. Свіння крычыць, пытае, каб мы патушылі агонь. Engulfed in flames, but her skin remains unsinged. Гэта свіння, гэта парсюк пакрыты полымем, але скура быццам бы нават не кранутая. Сколар, здзівіцца, гэта незвычайнае полымя. Гэта некраполымя. Гэта кляты праклён. Калі ласка, вызвалі нас. Сказаць, як гэта зрабіць. Як яе атрымалася атрымаць гэты праклён? Так. Скажа, што ў нас ёсць заклён, які можа ёй дапамагчы, але спачатку яна і сябры павінны супакоіцца. Пэўнены, што гэта спрацуе. Як мне ведаць, што гэта не зробіць яшчэ горш. Сумная з іншага боку выспы. Ага, добра. Інтэлект. Кажа, што яна нічога з гэтага не згубіць і толькі плюсы. Паніка нікому не дапаможа. Добра, але я не думаю, што перакананне інтэлектам канкрэтна Фейна. Паабяцаць ёй мы ведаем, як гэта адчуваецца, каб быць наказанымі за свае грахі. Так, але калі за свае грахі, за якія ты ўжо даўно паплаціўся. Але калі яна жадае выратавацца, яна павінна нам паверыць. Зноў атрымалася пераканаць. Я больше не могу трымацца, калі ласка, калі ласка. Так. Спытайце, як атрымаўся праклён. Бракус Рекс гэта зрабіў. Ну, нічога дзіўнага. Ну, карацей, яна нешта сказала гэтаму каралю, і вось калі ласка. Так. Ушанаваць яе жаданне супрацьстаяць каралю. Але гэта для нічога не значна. Яна бы жадала змяніць. Ну, і калі была магчымасць, яна бы змяніла свой выбор. І маліла бы. Так, у нас ёсць благословленне, правильно?
Мы можем крыніцу, на жаль, накапліваць мы шмат прям не можем накопліваць, так? Можем з трупаў забіраць крыніцу. Ось адсюль, напрыклад. Ёсць. І карыстаць яе для благословлення. А, там вось ёсць одна кропка, дзе можна атрымаць, але ладно, мы можем благословлення. Yes. Так, ты хто такая? The menacing skeletal guardian looks at you. Агонік шкелет глядзіць на нас стомлена, а потым пазіхае. So you dare defy the will of Brackus Rex. То бок ты жадаеш супрацьстаяць жаданню Бракуса Рекса, падрыхтуйся, каб быць знішчаным, так, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Давай уже хутчэй скончыць з гэтым. Павінен сказаць, што калі хтосьці вяртаецца ў сусвет, паказаў бы, праявіў бы трохі больш энтузіазму. I've enthusiasm for putting you back in the ground, so I can return to my У мяне ёсць энтузіазм, каб проста забіць цябе і потым зноў адправіцца на свой I спакой. hope this brings the discussion to an end. Я спадзяюся, на гэтым наша абмеркаванне скончыцца. Мне не падабаецца падымацца са сваёй спячкі, толькі каб сустрэць такой банальнасцю. Пытанне ад Андеда. Спытайце, калі-небудзь яна была ў зале Рэха. I was raised immediately after my death. Мяне паднялі імгненна пасля маёй смерці. Мне ніколі не было пабачыць гэтага, ну, ніколі не пабачыць адпачынку сапраўднай In a смерці. few moments, I dare say you will discover that information firsthand. Праз некалькі момантаў, я думаю, што ты нават адкрыеш эту інфармацыю сам для сябе самастойна. Сказаць, што Бракус Рекс помер. Чаму яна ўсё яшчэ выконвае яго загады? Moans impatiently and taps her bony. Яна мычыць нецярпліва і стукае сваёй касцяной нагою. Yes, yes. Так, я наведаю, што ён помер. I am still Але мне obligated. ўсё роўна патрэбна выконваць ці загады. He may not Ён, магчыма, і не жыве, але пагроза яго праклёна ўсё яшчэ вісіць надо мною. Так, падмануць яе, сказаць, што не існуе такога праклёна, які бы даведаўся, што яна ўвогуле, ну, які бы ведаў пра тое, што яна ці забіла яна нас, ці не, яна можа вяртацца да сваёй спячкі. Атрымалася. It is as you say. In any case, no curse could possibly be worse than this drone. Сапраўды, у любым выпадку ніякі праклён не можа быць горш, чым гэтая самотная рэч. Будзь на сваім... І потым выдае гукі. The guardian chokes on her words, as if strangled by an invisible hand. Ахоўніца пачынае гэта глытаць свае словы, быццам бы яе душыць небачная рука. Упс. Яна збіралася вярнуцца ў свой адпачынак і вось, калі ласка. Тут нармальна так. Першая дапамога, давайте-ка гэта Іфану. Гэта таксама Іфану. А ці ты вырашыў чагось па Hollow Knight? Будзеш гуляць? У мае планы пакуль плаваючыя, прям вельмі плаваючыя, я адразу скажу. Тое, што я вырашыў сёння, гэта можа быць... это змяняецца на наступны жа дзень. Вось, таму я бы не сказаў, што я прям ведаю, што я буду рабіць. Прям не ведаю абсалютна. Дарэчы, моцная зброю яе. Я прям не ведаю, што я буду рабіць, і ці буду я ў Hollow Knight канкрэтна гуляць, альбо, можа быць, я ў Silksong працягную буду Silksong прахадзіць. Карацей, гэта яшчэ ўсё пад пытаннем. Прям пад пытаннем. Пакуль давайте гэта пакінем на момант бліжэй да канца серыі стрымоў па Divinity Original Sin 2, то бок праз пару тыдняў. Бліжэй да гэтага моманту я ўжо буду нешта вырашаць. У мяне прям шмат варыянтаў, але не тое, каб... Яны ўсе нейкія такія, ведаеце, мне хочацца часу розных рэчаў, так? Я магу пажадаць што-небудзь абсалютна, што ў галаву прыйдзе. Silksong было весела учора пагуляць, прям весела. Я думаю, я бы хацеў, можа быць, нават не ў Hollow Knight, а ў Silksong пагуляць. Можа быць. Такая думка. Так, ілюмінатор. Давайте-ка для рыцара нашага. Не. Хоць і крыты, але базовае пашкоджанне ніжэй, прям ніжэй. Некраполамі можна накладваць. 50% што атрымаецца.
10% крыта і некраполамі нельга патушыць нічым увогуле. Некраполамі застаецца заўсёды на ворагі, пакуль не зняць чым-небудзь заклёнам нейкім. Гэта па тыпу прям моцная такі праклён. Я бы пакінуў як зброю, ведаеце? Я пакіну як зброю. Але не буду карыстацца пакуль. Для Ифана прям цэлы набор у яго. Лячэнне, заклён. Это файна прям. Дарэчы, благословленне ўсе вывучылі? Усе персонажы яго ведаюць. Ладно. Так. Далей у яго ёсць вось гэта трэба ідэнтыфікаваць. Лойс, дзякуй вялікі за дапамогу. Ён патрабуе сілы. Блин, ну шкада. Ну ладно, адпраўляем тады чырвонаму прынцу. Я думаў, што ў нас будзе для Ифана крутая штука. У любом выпадку і для нашага чырвонага прынца гэта кайфова будзе. А гэта Ифану няхай пойдзе, таму што мне падаецца... Не, у Ифана таксама ўсё ў парадку. Гэта апранем таксама Ифану. І лук трэба агледзець. Можа мне зарамансіць? На жаль, яна ўжо нарамансілася. Зноў лук. Не, наш арбалет усё ж таки прям значна мацней. Прям занадта. Вялікая розніца, вялікая розніца. Так і пакінем. Цудоўна. Давайте яшчэ аднаго прасючка ратаваць, толькі я спачатку забяру адразу сабе. Где там труп які-небудзь? Крыніцу забіраем. Магу я з нейкага іншага боку падысці? Я просто памятаю, тут бойка была вось у гэтым месцы. Давайте, можа, абыдзем, прям абыдзем. Где там я? Вось тут. Я памятаю, что тут бойка была. Я ждаю, я на бойку ішоў. Так-то спецыяльна. Так, пасткі. Мае розніцу, хто будзе гэтыя пасткі разбіраць? Вот трэба асабіста прям вырубаць. Не атрымалася. Так. Ну, хоць не падпаліліся. І тое файна. Пакуль крыніцу спецыяльна не падбіраю. З прасючкамі размаўляем. Раней, у раннім доступе тут была бойка. Бойка з такімі каракаціцамі. Якія маглі накладваць на сябе небачнасць, карацей. Ну, яны па тыпу як такі поўзалі. Уверх, уніз, уся гэтая лакацыя прям бойка была. Так, спыні гэта, благословіць. Дона. Давайте за галоўнага персонажа тады і за Фейна і забяром яшчэ вось гэтую крыніцу, каб не бегаць туды-сюды. З-за таго, што мы можам зараз забіраць крыніцу проста з трупаў, гэта прям вялікая колькасць крыніц, насамрэч. Ты? Так, цудоўна. А ёсць у мяне хоць што-небудзь, дзе-небудзь крыніцу яшчэ атрымаць? Вось тут. Оп. Яшчэ два парсючка засталося. Ну, мы вось тут пройдзем тады. Пакуль куфары не адчыняем, пакуль парсючкоў не выратуем усіх. На, калі ласка. Цудоўна, яшчэ парсючок выратаваны. Хтосьці абавязкова зачэпіць там крыніцу, правильно?
Усе персонажы запаволеныя. О, дарэчы, у яе ж цела ёсць таксама. Я забыўся. Тая, якая на нас напала. О, было цела? Няма цела. І тады куфары будзем адчыняць. Так. Оп. Апошні парсючок. Дзённік. Папоўнены палаючыя парсючкі. Магчыма, мы сустрэнемся пазней. Добра. Давайте тады ўжо адчыняць куфары. Толькі пачнем па парадку. Падымаемся наверх і... Я скіну гэтай зверху, альбо проста забяру яго сабе ў кішэню. Оп, у кішэньку. Прачытаць. І закіну сабе. Верагоднасць крыта. Давайте крыты закидывать ифану. Інфекцыя. Гэта некрамантыя. Вось гэта пакінем сабе. Цудоўна. Бочачка... Дзе яна там? Вернем яе назад на зямлю, бо шмат важыць. Альбо, ведаеце, падбяром і адправім нашаму чырвонаму прынцу. Няхай будзе. Дзіўна, што бойкі няма. Я прям здзіўлены, таму што гэта, бачыце, якая тэрыторыя, она прям шмат бочак, нешта яшчэ адбываецца. Яна прям напрашваецца. Добра. Не тое, каб нешта надзвычайнае. Ну, як бы оно так выглядае, таму што, зноў жа, раней тут была бойка. Прям 100%. Я прям ведаў, што я сюды не пайду, таму што тут будзе бойка. Дагэтуль. Зараз такі, ну, зараз я гатовы да бойкі, давайте-ка. Вядзіце мяне. Гэта нічога не каштуе. Бутэлечка піва. Часнык. Оп. І ўсё? І атрымліваецца ўсё? А я так на бойку разлічваў пад канец стрыма. Ну ладно. Гульня. Падманула мяне. Реально прям зусім не тое, што я чакаў. Ну ладно. А цмок? А што цмок? Які цмок? Опа, мёртвы магістр. Шкелет чалавека. І куфар. А не, гэта і ёсць шкелет чалавека. У-у-у, што ты такое фіолетавае? Ляжыш такое сабе. Інтэлект патрабуе, так? Ну гэта мацней, чым тое, што ў мяне ёсць. Адразу апранем, а гэта забяром з сабою. Катусю цмок запамятаў даць? А які цмок? Я вас не разумею. Я шчыра прям не разумею, пра што вы. А, типу... Ружовая ушка. Ну не, ну куды ты там полезу? Как вы разумели, она довольно высока. Вы про бучку? Я не зразумеў. Опа, там не можа быць бойка. Так. Хацеў бойку, так? Просто праблема ў тым, што гледзячы на час ужо трэба і скончваць. Калі бы бойка адбылася раней, то можа быць і нармальна. Добра, нагадываю, там у нас ёсць нейкія персонажы. Хто гэта? Развальваючыся шкелеты нейкія. Мы да іх дабяромся і з імі паразмаўляем, але зробім гэта ўжо ў панядзелак. Нагадываю, што ў нас будзе серыя стрымоў па 9 Original Sin 2, таму што вы за яе актыўна галасуйце.
і варта было бы пагуляцца, файная гульня. Дык вось, гэта будзе на наступным тыдні і на, ну, бліжэйшыя 2 тыдні будзем гэтым займацца. Мы ўсё набліжаемся і набліжаемся до конца першага акта, каб вы разумелі, гэта ўся выспа, гэта і ёсць першы акт. Мы, па сутнасці, як бы падзачысцілі нармальную такую ўжо тэрыторыю, і тут засталося вось гэты кавалак, выратаваць Гарэта, вось гэтую крэпасць пачысціць і зразумець, дзе пячора гэтага пірата знаходзіцца. Было бы файна атрымаць броню з яго. Вось, а на гэтым я буду скончваць, я буду перадаваць вас далей. Хто у нас там зараз ёсць? Гляджу. Так, гляджу. У нас ёсць Дед Максим і ўсе на месцы. Давайте сёння да Деда Максима. Ён зараз у Евротрак сімулятары. І ўсе на месцы зараз у Hollow Knight. Калі жадаеце, забірайце да ўсе на месцы. Я вось не ведаю, я магу неяк хутка закідываць шатаунты без неабходнасці. Ну, Twitch такога не прадумаў, так? Блин, ну, на жаль, мне патрэбна праз каманду ў чаце. Давайте я паспрабую. Шатаунт усе на месцы. Не факт, што яно правильно закінець. Такі канал не існуе. Вось такая вось халера, калі неправильно уводзіш канал. Я зараз на кампе гэта ўсё буду рабіць. Яму я кіну шатаут, а мы пойдзем да Деда Максима. Калі жадаеце, то... ну вось, дзякуй вялікая, Рэгана. Так, вось он шатаунт усе на месцы, калі ласка, завітвайце да яго, а я вас перадам да гэтага самага, да Деда Максима. Калі вы жадаеце зарабіць дадатковых пунктаў, дарэчы, нагадваю, што удзельнічаць у рэйдзе дае вам дадатковыя пункты каналу. Я толькі не памятаю, чыіх пунктаў каналу, маіх вам дасць, альбо Деда Максима. Я в гэтым не ўпэўнены. Ну вось, добраненька, перадаю вас. Добрага вам дня.